Добрай раніцы, шановныя тэлегледачы, гэта студыя Белсат. Сёння распачынаем наш адмысловы эфір на знак салідарнасці з нашымі зняволенымі журналісткамі Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай, над якімі сёння у Фрунзенскім раённым судзе распачалася судовая расправа. З вамі працуюць Аліна Коўшык і Віталь Бабін. Шановнае гаспадарства, сапраўды гэта адмысловы эфір, які будзе прысвечаны нашай падтрымцы, нашым калежанкам, неверагодна мужным дзяўчынам і журналісткам, якія пакутаюць хіба што за нас усіх. Мы таксама разумеем, што кожны можа апынуцца ў гэтай сітуацыі. У гэтай хвіліны ўжо распачалося судовае паседжанне. Мы ведаем, што ў зале запусцілі журналістаў Белта, Спутнік, АНТ, ТАСС, а таксама Камсамольскай праўды, Народнай волі і нашай Нівы. Муж Кацярыны Андрэевай, Ігар Іляш, сказаў, што Кацярына ў добрым настроі, а вось Даша Чульцова крыху заплакала, калі убачыла родных. Больш нікога ў залю не пускаюць, яна закрытая на ключ знутры. Вялікая колькасць журналістаў нашых калежанак сёння прыйшлі падтрымаць у Фрунзенскі раённы суд. Адмыслова сённяшняе паседжанне зрабілі такім чынам, каб можна было запусціць у першую чаргу родных. На пачатку запускалі, як адзначыла Аліна, журналістаў дзяржаўных медыяў. Мы ж нагадваем вам усім, напэўна, той дзень, 15 лістапада, калі Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову затрымалі ў кватэры на вуліцы Саргонаўскі тракт, дзе яны вялі знакаміты рэпартаж з плошчы Пераменаў. Як гэта было? Так, я дакладна памятаю гэты дзень, бо гэты дзень я сидзела на гэтым самым месцы. Мы вялі таксама стрым. Мы таксама разам з дзяўчынамі перажывалі ўсё тое, што адбываецца, але цяпер мы бы хацелі вам нагадаць гэты дзень, прыгадаць падзеі 15 лістапада. Вітаем нашых гледачоў на плошчы Пераменаў. Той самай, дзе былі намаляваныя дыджэй Пераменаў. Гэты малюнак аднаўляў Роман Бандарэнка. Проста цяпер у дзверы кватэры, дзе мы знаходзімся, пазванілі. Мы не ведаем, хто гэта, але... Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам, які на зброі прымацаваны. Я запускалі неаднаразова дрон. Выбачаемся, нам сюды пасвяцілі ліхтаром. Дзякуючы працы Кацярыны і Дашы, тое, што адбывалася на плошчы Пераменаў, пабачыў увесь свет. І цяпер дзяўчыны за гэтую сваю працу, сумленную прафесійную працу, сядзяць у судовай зале. Што там адбываецца ў дадзенай хвіліны, мы не ведаем, але ўжо з'явіліся першыя фотаздымкі, якія, спадзяюся, мы вельмі хутка зможам вам паказаць. Дарэчы, кажучы сёння пра тое, што... Вось, дарэчы, жывая карцінка з будынку суда. Паглядзіце, гэта мама, выбачай, Віталь, што тебя перабіла, вось мы бачым маму Дашы Чульцовай, журналістаў, якія прыйшлі падтрымаць. Бачым нашу калежанку Слаўнікову. Сапраўды, сёння да суда, гледзячы на магазин, гледзячы на паты, дзе таксама прадстаўнікі дыпламатычных прадстаўніцтваў не столькі важны. Не ўсе маглі трапіць суд вырашыў, што праз ковід не можна ўсім трапіць. Мы зараз паглядзім невялічкі ролік салідарнасці з нашымі зняволенымі дзяўчынамі.
Што бы ни адбывалася ў Беларусі, наша задача гэта паказваць, і за гэта Катю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца. 15 лістапада яны былі на плошчы пераменаў і распавядалі тое, за чым назіралі. Яны нікога не заклікалі да гвалту, яны не правакавалі людзей на сутычкі з сілавікамі. Катя і Даша – закладнікі рэжыму. Яны сядзяць за праўду. Это просто показательная акция для того, каб спужаць нас за тое, што мы робім сваю работу. Даша і Катя амаль 3 месяцы знаходзяцца ў зняволенні. Сёння на іх месцы ў любы момант магу апынуцца я. І я. І я. Кожны з нас. Усе мы. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Мы ведаем, што яны ні ў чым не вінаваты. Катя і Даша абавязкова выйдуць. Зробіць яшчэ не адзін рэпартаж. Катя і Даша, на жаль, вы не пабачыце гэты ролик, але адчуйце наш заклік сэрцам. Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю. Я ганарусь вами, девчата, и жадаю вам здоровья, счастья. И лечу, что Господь Бог все ж таки вознаградит вас за ваши покуты. Чакаем на волі. Мы таксама вельмі чакаем наших каляжанак на волі. Гэта былі наши менскія журналісты, якія запісалі адмысловы ролик салідарнасці са зняволенымі Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Сапраўды, гэтая салідарнасць, якую выказваюць з нашымі дзяўчынамі, не мае межаў. Калі ласка, давайте прыгадаем, хто такі Кацярына Андрэева і Даша Чульцова. Катя – гэта журналістка Белсату. Яна знаходзіцца за кратамі ад 15 лістапада. Гэта ўжо 86 дзён. Яе брутальна затрымалі пасля стрыму з плошчы пераменаў. Прычыны затрымання спачатку не патлумачылі, а судзілі на 7 сотняў за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі. Пасля абвінавацілі ў падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Цяпер Кацярына знаходзіцца ў зале суда, але мы ведаем, што яна апошнія часы правяла на Валадарцы. Дар'я Чульцова, журналістка Белсату, якая прыйшла супрацоўнічаць з нашым тэлеканалам у 2019 годзе. За кратамі, як і Кацярына Андрэева, знаходзіцца ад 15 лістапада 2020. Дар'ю брутальна затрымалі разам з Кацярынай падчас стрыму з плошчы пераменаў. Пасля 7 сотняў зняволення яна не выйшла з СІЗА. Цяпер Чульцову вінавацяць у арганізацыі падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Першапачаткова, калі Дар'я знаходзілася на Крэсціна і пасля распачынання крымінальнай справы супраць Андрэева і Чульцова, іх перавялі ў следчы ізалятар у горад Жодзіна. А зараз яны этапаваныя ў Менск, знаходзяцца на Валадарцы. Калі, спадарства, вы маеце жаданне і, канешне ж, мы заклікаем вас падтрымаць нашых дзяўчын, то абавязкова пішыце ім лісты на адрес ужо СІЗА Валадаркі. Пакуль вы бачыце стары адрес Жодзіна. Самыя дзяўчыны распавядалі, што атрымалі вялізную колькасць лістоў падтрымання, больш за 300 лістоў атрымала, напрыклад, Кацярына Андрэева. Это не толькі журналісты, не толькі нашыя калегі. Это ўсе тыя, хто ведае Кацю, хто паважае ейную працу і хто сапраўды веруць у тое, што Катя і Даша выконвалі свае прафесійныя абавязкі і не парушалі ніякага грамадскага парадку, хаця следчы сцвярджаюць, што менавіта праз рэпартаж Каці і Дашы быў спынены рух грамадскага транспарту ў раёне плошчы пераменаў. Гэта было зроблена такім чынам, што быў парушаны рух грамадскага транспарту. Дзяўчыны, маўляў, затрымалі тралейбусы, трамваі і не ўсе яны аўтобусы. ездзяць па гэтым маршруце, аднак шкоду, якую нанеслі Мінтрансу, наша дзяўчына нібыта складае ажно 11,5 тысячаў рублёў. Шановнае спадарства, у абарону Кацярыны і Дашы выступілі шматлікія міжнародныя арганізацыі, у тым ліку амбасада Злучаных Штатаў у Беларусі, якая заклікала вызваліць журналістак нашага тэлеканалу імгненна. Яны абвінавачваюцца ў арганізацыі дзеянняў, вось тут цытую, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Злучаныя Штаты, краіны-партнёры, праваабарончыя арганізацыі ва ўсім свеце лічаць гэтыя абвінавачванні абуральнымі. Журналісткі асвятлялі развіццё падзей для беларускага народу, а Злучаныя Штаты заклікаюць беларускія ўлады вызваліць іх неадкладна і безумоўна, а таксама ў больш шырокім кантэксце спыніць пераслед журналістаў, якія робяць сваю працу. Гэта была заява
амбасады Злучаных Штатаў у Беларусі, якая з'явілася учора. Таксама з падтрыманнем дзяўчын выступілі і дэпутаты Сейма Літвы, Даля Асанавічуты і еўрапарламентары Пятрас Аўштравічус, якія патрабуюць ад беларускіх уладаў хутка спыніць палітычны пераслед журналістаў. Яны таксама выпусцілі адмысловы прэс-рэліз з вельмі падобнымі заявамі, з падобнымі патрабаваннямі выступаюць шматлікія журналісцкія арганізацыі, у тым ліку камітэт дзеля абароны журналістаў, які таксама выпусціў свой заклік. Некалькі хвілінаў таму спадарства вы мелі магчымасць назіраць за нашымі калегамі з менскага офісу Белсату, дзе яны таксама запісалі ролік падтрымання нашым зняволеным дзяўчынам, а нашыя калегі з варшаўскай студыі таксама зрабілі адпаведны ролік салідарнасці. Давайте паглядзім яго разам ужо цяпер. Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе цяпер дзясяткі тысяч людзей ідуць у бок палацу Незалежнасці. Дождь идет, бумажка размокла, и он пытается, короче, эту повестку оторвать, она не рвется. Он такой: ох, этот дождь. Я такая стою. Просто начинаю, я улыбалась, ну, просто очень сильно хотела засмеяться, если честно. Вот, ну, короче, оторвала все, и я пошла дальше по своим делам. Дорогие Катя и Даша, я шчыра ганаруся тым, што працую ў адной рэдакцыі з такімі прафесіяналамі, з такімі мужнымі дзяўчынамі, як вы. Я абсалютна перакананы, што ўся ваша справа да першай, да апошняй літары сфабрыкаваная, але маю надзею на тое, што камусьці хопіць розуму не раздуваць гэтую пустую справу да памераў, не ведаю, сусвету і рабіць з гэта такую фатальную памылку. Таму вельмі спадзяюся, што неўзабаве вы ўжо будзеце на свабодзе, мы зможам з вами пабачыцца і адсвяткаваць гэта. Жыве Беларусь! Даша і Катя, я аптыміст, я веру, што мы пабачымся ўсе разам неўзабаве, збяремся рэдакцыяй, збяремся нашай камандай. Вашых матэрыялаў чакае глядач, вашых матэрыялаў чакае рэдакцыя, таму да сустрэчы. Як вядома, самы цёмны час перад світаннем. Няма нічога мацнейшага за праўду. І таму, колькі б не пыжыліся ўсе гэтыя прыслугачы цемры, іх усіх чакае адно ганебны скон. Ну а вас чакае свабода, вашыя блізкія і вся Беларусь. Трымайцеся, мы ўсе разам з вами. Спадзяюся, што ў хуткім часе мы пабачымся, абдымемся і забудзем пра гэтыя страшныя часы. Дзякуй вам вялікі за вашу працу. Жыве Беларусь! Катя і Даша, ведаеце, вы прыклад для ўсіх нас, для ўсіх журналістаў. І тыя, хто цяпер чыніць беспредел над вамі і ўвогуле над усім нашым беларускім народам, не вартыя і пальца на вашай руцэ. І Катя, ведаеш, я вельмі чакаю то, што мы разам з табой ужо ў хуткім часе правядзем самы маднейшы стрым з дома ўраду, з даху дома ўраду, калі там будуць уздымаць бел-чырвона-белы сцяг. Цяпер кожны з нас штодня робіць выбар паміж лёгкім і правільным. Катя і Даша зрабілі правільны выбар. Яны здабывалі праўдзівую інфармацыю для ўсіх нас і за гэта апынуліся за кратамі. Высокі суд, а які выбар зробіце вы? Як казала Катя, казаць праўду лёгка. І мы далей будзем казаць праўду. Чаго б гэта не каштавала. Белсат ніколі не спыніцца. Мы заўсёды будзем казаць праўду для нашых гледачоў. І вельмі спадзяюся, што вельмі хутка мы прывітаем вас на волі. Амаль 3 месяцы наши журналісткі застаюцца за кратамі спадарства, бо працавалі дзеля распаўсюду свабоднай незалежнай інфармацыі. Але незалежная інфармацыя з'яўляецца штодня ў нашым эфіры. Дзяўчыны ўжо перамаглі, а Белсат жыў, жыве і будзе жыць. Мы ўсе разам пераможам. Перамогі чакаем і мы, вельмі спадзяемся на тое, што насамрэч нашы дзяўчыны вельмі хутка будуць разам з намі на свабодзе. Это важна. Сэрца маем вось гэты пазітыў, правда, Віталій. Вельмі хочацца верыць, што сапраўды сённяшні суд
будзе першым судом, дзе вось гэты сілавікі, прыслужнікі рэжыму разарвуць гэтае кола гвалту, гэтае кола хлусні і скажуць: не, мы не будзем хлусіць, мы не будзем абвінавачваць і сажаць за краты нявінных людзей, маладых дзяўчат. Падумайце толькі, Даша сёння 23 гады, Кацярыне 27. Перад імі ўсё жыццё, якое яны маюць правесці на волі. Вось вы зараз бачыце здымкі нашых карэспандэнтаў, якія ім атрымалася зрабіць перад, гэта ўжо ў судзе, так, але, відаць, перад залей. Вось, на жаль, здымаць асабліва не дазвалялі. Мы таксама маем першыя здымкі з залі паседжанняў, дзе дзяўчыны усміхаюцца, абдымаюцца, паказваюць знак Вікторыі. Яны і мы разам спадзяемся, што яны выйдуць на волю вельмі хутка. Спадарства, гэты суд, які распачаўся сёння, можна сказаць, стане адпраўнай кропкай для Белсату, у тым ліку. І больш падрабязней пра першае ўражанне празмаўляем з мужам Кацярыны Андрэевай, Ігорам Ільяшом. Ігор, вітаю, добрая раніца. Калі ласка, апошнія падрабязнасці, як выглядалі першыя хвіліны суда, што ты пабачыў? Вітаю. Ну, натуральна, я не змог пагутарыць з Кацярынай, нават не дазвалялі мне нейкі жэст зрабіць, адразу адштурхоўваў канваір, то бок мы толькі абменьваліся поглядамі, і яна выглядае вельмі добра. Для мяне гэта было самае важнае, я яе не бачу амаль што 3 месяца, яна добра выглядае, яна усміхаецца, у яе гараць вочы, і для мяне вот зараз гэта самае галоўнае, што яна захавала такі выдатны эмацыйны і фізічны стан пасля 3 месяцаў зняволення. Быў такі кранальны момант, калі Даша пабачыла маці, і ў яе на вачах з'явіліся слёзы, і Каця падышла да яе і абняла такі жэст падтрымкі, і потым зноў Даша стала усміхацца, яны абедве паказвалі знак Вікторыі і усміхаліся, то бок дзяўчыны, на шчасце, у добрым стане, у добрым бадзёрым настроі, яны гатовыя змагацца, гэта бачна, іх не зламалі. Гэта выдатная навіна, але як вось, Ігор, выглядала сітуацыя, як сябе паводзілі праваахоўнікі, ці ты ўжо пабачыў суддзю, вось якія былі першыя крокі ў гэтым паседжанні? Ну, мяне выгналі з залі суду да пачатку непасрэдна працэса, бо я сведка і не магу прысутнічаць да таго, як мяне пытаюць. Я яшчэ не бачу саму суддзю, я бачу шмат сілавікоў у будынку суда, у тым ліку некаторых з іх ціхароў у цывільным пасадзілі ў зале суда, ну і шмат ходзяць па будынку. Відавочна, што штучна абмяжоўваюць колькасць людзей, якія могуць трапіць на працэс, там нібыта зноў праз каранавірус, эпідэміялагічную сітуацыю рассаджваюць праз одно месца, то бок палова зала пустая, притым, што сам зал далёка не самы вялікі, і палова зала пустая, і такім чынам вельмі шмат журналістаў проста не мелі магчымасць туды трапіць і асвятляць гэты працэс. Вось гэта падтрымка і зацікаўленасць журналістаў незалежных медыяў у гэтым працэсе. Пра што яна, Ігор, сведчыць, на твой погляд, і што гэта асабіста для цябе значыць? Ну, гэта значыць, перш за ўсё, што ўсе разумеюць, што гэта пераслед Каці і Дашы, гэта не толькі іх асабістая гісторыя. Гэта гісторыя, якая закранае кожнага з нас. Перш за ўсё, канешне, журналістаў, бо на іх месцы мог апынуцца любы журналіст, які сумленна выконвае свае прафесійныя абавязкі. І мы разумеем, што вось справа супраць Каці і Дашы, гэта справа супраць ўсёй журналісцкай супольнасці. І салідарнасць і з боку журналістаў, і з боку звычайных грамадзянаў, гэта, канешне, вельмі важная для Каці. Яна шмат пра гэта казала ў лістах сваіх, што гэта велізарная для яе падтрымка, якую яна адчувае ў турме. І у тым ліку я хочу працягнуць думку наконт таго, што гэта такі справа супраць Каці і Дашы, справа супраць усёй журналісцкай супольнасці, і не толькі журналісцкай супольнасці, у прынцыпе, супраць усіх беларусаў, бо гэта іх хочуць пакінуць у інфармацыйнай блакадзе, іх хочуць пазбавіць праўды, і калі
і так пераследуюць журналістаў, вядомых журналістаў, за якіх заступаюцца ў тым ліку дыпламаты на міжнародным узроўні, то можна зразумець, як у гэтай сітуацыі правоў дэфолта будуць распраўляцца з людзьмі звычайнымі, якія нікому не вядомыя. Гэта ўсё, канешне, справа ўсіх нас, гэта тое, што павінна хваляваць кожнага. Ілля, ты казаў, што выступаеш сведкам, ці ведаеш, хто яшчэ праходзіць сведкам па гэтай справе? Ну, наколькі я ведаю, праходзіць сведкам таксіст, які вёз Кацю і Дашу на плошчу Пераменаў. Наконт астатніх сведкаў не маю такой інфармацыі, но магу дапусціць, што, імаверна, будуць гаспадары кватэры, дзе яны вялі стрым, ну, гэта лагічна цалкам будзе проста. Таксама, Ігор, такое пытанне. Ты казаў пра тое, што у лістах, вось, Каця пісала пра тое, што казаць праўду гэта лёгка. Апошнім, напэўна, па апошніх лістах можна здагадацца, што Каця вельмі бадзёра сябе пачувала. Пра што яна яшчэ пісала, магчыма, нейкія падрабязнасці ў плане следства. Ведаю, што яна адмовілася ад дачы паказанняў супраць сябе і ўвогуле ад якіх-кольвек паказанняў у гэтай справе. Ну, яна ніякіх падрабязнасцей наконт следства не распавядала, да і не магла распавесці, бо, ну, як такога следства то і не было. Ну, яна не давала паказанняў зусім. А ўсё астатняе, што, ну, аснова ўсёй справы гэта сам стрым. Фактычна, нічога цягам вось гэтых 2 месяцаў следства нічога не адбывалася фактычна. Ну і потым яна проста чакала суду і ўсё, і ўсё. То бок фактычна ніяк не развівалася ситуация менавіта со следством, з нейкімі доказамі, як нічога не было ў іх, так і нічога і не мае і зараз. Ігор, мы ведаем вось пра гэтыя падрабязнасці. Зараз ідзе судовае паседжанне, зараз будуць выклікацца сведкі адзін за адным. Ці ты чакаеш, што сёння гэтае судзілішча, як некаторыя называюць, гэты паказальны абсалютна судовы працэс скончыцца? Вось маеш нейкія прагнозы? Ну, я думаю, што ён будзе даволі хутка праходзіць. Наўрад ці за сёння, канешне, паспеюць. Усё ж трэба разумець, што ёсць стрым, які трэба адглядзець падчас працэсу, а гэта, ну, ўжо стрым быў шматгадзінны, а гэта, ну, то бок палова дня на гэта толькі сыдзе. Я думаю, што, ну, як мінімум, я дапускаю, што ўжо завтра можа быць вырак, я дапускаю гэта, але, ну, як я абмяркоўваю гэтае пытанне адвакатаў, з адвакатамі яны даюць прагноз да канца тыдня, што будзе цягнуцца працэс. Кажучы вось пра гэты стрым і пра тыя выстаўленыя абвінавачанні, якія уласна фігуруюць у гэтай справе. Гэта грубае парушэнне грамадскага парадку, гэта ў першую чаргу спыненне грамадскага транспарту і гэтак далей. Якім чынам, Ігор, можна казаць пра тое, што праз гэты стрым гэтыя доказы могуць быць прадстаўленыя суду і ўсім тым, хто прыйшоў на гэты суд, каб разумець, што да чаго і як гэта можа адзін з адным ввогуле, ну, стасавацца. Ну і глядзіце, для мяне проста абсурдна, як дзяўчыны маглі затрымліваць аўтобусы, калі яны знаходзіліся ў нейкай кватэры. Вось гэта абсалютна не мае, ну, ніякай логікі, хоць мы ведаем, што, на жаль, беларускія суды логікай не грашаць. Вось як ты думаеш, Ігор? Натуральна, там не варта чакаць, што будуць нейкія доказы, нічога не будзе. Вся справа пабудаваная на наглай, нахабнай падмене сэнсу. Ну, проста жывы рэпартаж следства пастанавіла лічыць кіраваннем масавымі беспарадкамі. Усё. Ніякіх доказаў там няма. Натуральна, ўсё гэта абсурд, гэта чысты Оруэлл. І ось, як вы згадалі пра спыненне грамадскага транспарта, ну, там у матэрыялах справы фігуруе 19 маршрутаў, якія нібыта спынілі праз стрым. На плошчы Пераменаў проста няма такога інтэнсіўнага транспартнага руху, там няма у прыватнасці тралейбусаў і трамваяў, пра якія нібыта спынілі праз стрым Каця і Даша. То бок гэта такі абсурд, які, ну, цяжка нават каментаваць. Гэта чысты, я зноў жа кажу, гэта чысты Оруэлл, і гэта дэманструе, як дэградавала наогул праваахоўная судовая сістэма ў Беларусі.
І кажучы вось пра крымінальны пераслед журналіста, то у гэтым годзе, канешне, бачым беспрэцэдэнтных колькасць такіх выпадкаў, аднак і раней беларускія журналісты праходзілі па крымінальных справах. Варта ўзгадаць справу 20гадовай даўніны Павла Мажэйкі альбо, напрыклад, Андрэя Пачобата ў 2011 годзе, гарадзенскага журналіста. І тут таксама фігуравалі нейкія такія акрэсленыя фармулёўкі пра абразу прэзідэнта і былі умоўныя альбо тэрміны, альбо скіраванне журналіста ў установу адкрытага тыпу. Якія прагнозы адносна вось гэтага артыкулу і адносна справы Каці і Дашы? Вось на твоё меркаванне, ці ёсць нейкія засцярогі таго, што гэты тэрмін будзе сапраўды рэальным? Я не раблю прагнозаў. Безумоўна, калі б гэта пытанне палягала выключна ў плоскасці права, то тут прагноз быў бы відавочны, што іх мусяць апраўдаць. Больш за тое, в прынцыпе, калі б гэта пытанне было права, то не было б гэтага суду, а следчага, які б выдумаў такую справу, яго як мінімум бы выгналі з органаў як профнепрыдатнага. Але мы маем справу безумоўна палітычную, і тут можа быць ўсё, што заўгодна. Я не раблю прагнозаў менавіта таму, што вось улады за апошнія паўгады вельмі часта дэманстравалі поўную ірацыянальнасць сваіх дзеянняў. Я, безумоўна, лічу, што нават з пункту гледжання інтарэсаў дыктатуры, нават з пункту гледжання інтарэсаў спецслужбам, ім не будзе на карысць тое, што яны кінуць за краты дзяўчат, што дадуць ім рэальныя тэрміны, бо гэта будзе моцная хваля салідарнасці, відавочна, ціск. Калі яны проста хочуць пазбавіць магчымасці Кацярыну і Дар'ю нармальна працаваць, то для гэтага зусім не абавязкова ім даваць рэальны тэрмін. Але я зноў жа не даю прагнозы, бо улады вельмі часта паводзяць сябе абсалютна ірацыянальна. Я ўжо не кажу пра тое, што яны не дзейнічаюць у плоскасці закона. Ігор, ведаю, што справу супраць Дашы Каці вялі следчы фрунзенскага аддзелу следчага камітэту Менску. Гэта капітан юстыцыі Ігор Курыловіч і лейтенант Ігор Кудзеля. Ты звяртаўся да іх з адкрытым лістом, таксама звяртаўся да суддзі Наталі Бугук, якая разглядае гэтую справу. Ці штосьці вядома табе адносна рэакцыі на гэты ліст да іх? Ці штосьці ведаеш на гэты конт? Мне нічога не вядома пра рэакцыю гэтых людзей. Я думаю, што, натуральна, следчыя чыталі гэты ліст, бо ён вельмі шырокі распаўсюд меў, але пра рэакцыю нічога не вядома. Былі таксама паведамленні пра тое, што суд досыць моцна ахоўваецца чэплены. Вось як зараз гэта сітуацыя, ці так было на пачатку, ці надалей даволі шмат аховы перад будынкам і ў самім будынку? Тут цікавы такі момант, што якраз перад будынкам ніякіх прыкметаў таго, што нейкая надзвычайны працэс, надзвычайная сітуацыя, узмоцненая ахова фактычна няма. Там стаяць бусікі, але непасрэдна людзей, там нейкая агароджа, як мы бачылі ў выпадку з працэса Белгазпромбанка, гэтага няма. Унутры будынка вельмі шмат людзей, ціхарэй цывільнымі, якія стаяць і на паверсе, дзе ідзе непасрэдна працэс, некаторых пусцілі ў залю, імаверна для таго, каб якраз не пусціць журналісту працаваць туды. Унутры, то бок, будынка вельмі шмат бачна, то бок, большым звычайна гэта можна пабачыць на любым судзе крымінальным у судовых будынках. Ігор, мы таксама атрымалі інфармацыю, што Кацю і Дашу прыйшлі падтрымаць прадстаўнікі дыпламатычных місій. Ці ты вось заўважыў, ці прынамсі з якіх краінах можа была магчымасць паразмаўляць з нейкім з іх? Не было магчымасці, бо калі мяне адпусцілі ў залю, я быў засяроджаны выключна на Каці, я на яе глядзеў, не адрываў вачэй ад яе, і таму, натуральна, у меня не было магчымасці. Я разумею проста па вонкаваму выгляду, што хутчэй за ўсё там ёсць дыпламат, але не падыходзіў, не было такой магчымасці з імі пагутарыць, паразмаўляць. Але
тым не менш, вось гэтая міжнародная ўвага, яна таксама вельмі важная. Мы бачым, што за гэтай справай сочым мы ў Беларусі сочым, але таксама сочаць і журналісты, і дыпламатычныя місіі з розных краінаў. І вельмі спадзяемся, што гэты ціск, пэўная прэсія, тое, што на гэты суд глядзяць, ну, скажем так, як праз лупу, праз павелічальнае шкло, ён будзе мець, ну, хоць нейкім чынам дапаможа дзяўчынам у тым, каб яны хутчэй выйшлі на волю. Дзякуй вялікі табе. Ігор Ільяш у нас быў на відэасувязі, журналіст, муж Кацярыны Андрэевай, які прысутнічаў сёння перад пачаткам разглядання гэтай справы. Ён таксама праходзіць сведкам у справе сваёй жонкі Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Мы, спадарства, працягваем эфір. І дзякуй вялікі яшчэ раз Ігору, будзем звязвацца з ім пазней. Ну а зараз прапаную спадарству паглядзець, якімі ж ёсць нашыя дзяўчыны Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева. Калі ласка, ваша увазе наступны ролик. Ну, Шановне господарство, ось ми бачили сапраўды кадры з суду, ми бачили дзяўчат, ми бачили вось гэтую атмасферу, ми бачили, што Ігор Ільяш глядзеў на Кацю з такім замілаваннем, ми бачили, што дзяўчыны усміхаліся. Мне здаецца, што вось яны нават сталіся такі крышку падобныя, Каця і Даша, так? Вось раней у іх былі іншыя фрызуры, вось, а цяпер яны сапраўды зрабіліся вельмі падобнымі і паводзяць сябе крыху як сёстры. Вось мне падалося, што вось гэтае падтрыманне іх вельмі зблізіла. Ну і, канешне ж, яны рабілі агульную справу, каб інфармацыя дайшла да нашых гледачоў. І гэты рэпартаж ужо уводзіў гісторыю як рэпартаж, які зрабілі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова разам. Дарэчы, Кацярына вельмі дзякавала ў адным са сваіх лістоў, што гэты стрім назвалі апошні стрім Кацярыны Андрэевай. Але я все ж таки хочу вельмі спадзявацца, што гэта сапраўды не апошні стрым Кацярыны Андрэевай, што гэта вымушаны перапынак, але сапраўды гэта не апошняя праца. Я буду шчаслівая незалежна ад прысуду, бо маё сумленне чыстае, казаць праўду лёгка і прыемна. Такімі словамі скончыла заяву журналістка Кацярына Андрэева напярэдадні свайго судовага працэсу. Каця журналістка ажно ў трэцім пакаленні. За выкананне сваіх прафесійных абавязкаў яна зняволена, а сёння праходзіць судовае паседжанне, і ёй пагражае нават да 3 гадоў турмы. Працягне тэму і распавядзе вам пра Кацю наша калега Галіна Абакончык. Ігор Ільяш – журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Чакае жонку з турмы ўжо 3 месяцы. Напярэдадні суда яна перадала тэкст заявы, у якой пазначыла сваё журналісцкае і жыццёвае крэда. Казаць праўду лёгка і прыемна. Гэты пераслед незаконны, Цемрашалінскі не зламаў яе, не прымусіў яе адмовіцца ад сваіх прынцыпаў і не зламаў яе жыццё, бо яна ўсё роўна будзе шчаслівая, як яна кажа, а вось шкадаваць трэба тых людзей, якія страцілі сваё сумленне і якія удзельнічаюць у гэтым злачынстве, пераследуюць невінаватых людзей. Кацярыну Андрэеву затрымалі разам з каляжанкай Дар'яй Чульцовай 15 лістапада ў доме двара пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі ды знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюх звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Напярэдадні суда кіраўніцтва Белсату выступіла з адмысловай заявай. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Рамана Бандарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Пераможцу відаць на старце. Гэтая прымаўка як найбольш пасуе Кацярыне Андрэевай. Журналістка заявіла пра сваю здольнасць да пісьмовай творчасці яшчэ ў раннім дзяцінстве. В 4 года она научилась писать, и удивительно, что такой маленький ребенок совсем начинает вот свой стих с такими словами: «Родной страны мне не забыть, родной страны мне не забыть, где дочку надо будет мне родить» и так далее.
За ўдзел і перамогі ў творчых конкурсах у доме застаюцца шматлікія ўзнагароды, а таксама першыя газетныя публікацыі. Кацярына Андрэева сталася журналісткай у трэцім пакаленні. Прабабуля з прадзядулем і дзядуля Кацярыны таксама былі журналістамі. Адчуваю за наше журналісцкае пакаленне нейкую нейкі сорам, што мы не дамагліся таго сваім удзелам, каб у нас у краіне нешта змянілася па-сапраўднаму. І у нас далей такога больш выбара няма, як не стаць роўнымі, Каць. У свае 27 гадоў Кацярына Андрэева разам з мужам Ігорам Ільяшом стала аўтаркай кнігі «Беларускі Донбас». Першае даследаванне пра ўдзел беларусаў у расійска-украінскай вайне. Праваабарончая супольнасць прызнала яе журналісткай года, а Белсат назваў тэлевізійнай асобай года. Журналістку ведаюць і любяць гледачы, а таксама сукамерніцы, з якімі Кацярына адбывала адміністратыўнае зняволенне. Мы з ёй былі знаёмы толькі колькі, зусім часу мала прайшло. І яна патэлефанавала, як ты, як справы. Пыталася пра працу маю, у мяне там праблема была, можа табе з чымсьці дапамагчы. Так, і на дзень народзіны ў яе такая: я скасавала ўсе свае сустрэчы, я толькі вас, дзяўчыны, запросила. Она нам очень тогда помогла тоже и морально в этом плане. И потом мы тоже много раз встречались. Так получилось, что мы за эти буквально пару дней мы пробыли вместе, мы очень сдружились. Ну и после того, как вышли, мы тоже как могли встречались и поддерживали друг друга. Паводле крымінальнай справы Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, выконваючы працу журналістаў, перашкодзілі працы грамадскага транспарту. Нібыта былі спынены 19 маршрутаў аўтобусаў, тралейбусаў і трамваяў. Частка першая артыкулу 342 крымінальнага кодексу, паводле якога пераследуюць журналістак, прадугледжвае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Не робім ніякіх прагнозаў, бо відавочны характар справы. Што калі б гэта было пытанне выключна права, законнасці, то не было б, в прынцыпе, гэтага суду. То калі б нават нейкі следчы і прыдумаў распачаць такую справу, то яго проста звольнілі б як мінімум пасля гэтага, як чалавека, які не адпавядае прафесійным стандартам. А тое, што справа дайшла да суда, тое, што амаль 3 месяца Каця і Даша знаходзяцца за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што, конечно, справа мае палітычны характар. Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да міжнароднай супольнасці з просьбаю аб салідарнасці і падтрыманні зняволеных журналістак. Ветэраны беларускай журналістыкі ды рэдактары незалежных медыяў выступілі з заявай спыніць тупую сілу беззаконня. А брытанская праабарончая арганізацыя «За свабоду СМІ» артыкул 19 выступіла з заклікам спыніць пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Журналістаў закрываюць за тое, што яны выконвалі сваю працу. А між іншым, журналісцкая праца ёсць не толькі свабода выказвання, не толькі фундаментальнае права, а гэта яшчэ і паказальнік сітуацыі з правамі чалавека наогул. І калі журналістаў за гэта забіраюць, значыць, гэта паказвае, якая ступень абароны правоў чалавека ў краіне цяпер. Акрамя Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, паводле крымінальнага пераследу ў зняволенні застаюцца яшчэ 7 незалежных журналістаў. Спіс гэтых журналістаў уже папоўніўся, калі я не памыляюся, по падліках Беларускай асацыяцыі журналістаў за кратамі зараз знаходзяцца 9 нашых калегаў па крымінальных справах. Это і супрацоўнікі прэс-клубу на чале з Юліяй Слуцкай. Гэта і журналістка парталу Тутбай Кацярына Барысевіч. Таксама Андрей Александраў, журналіст, блогер Ігор Лосік і кансультант радыё «Свабода». Спадарства, апрача нашых калегаў, тыя, якія праходзяць па крымінальных справах, шмат нашых журналістаў сёлета і ў мінулым годзе праходзілі па адміністрацыйным справам, адседзелі адміністратыўны арышт альбо былі пакараны буйнымі штрафамі. І учора, літаральна напярэдадні, нашых журналістаў затрымалі падчас здымкаў у
сталіцы. Гэта Любоў Лунёва і Дмітрый Солтан. Аператор Дмітрый Солтан. Калегаў даставілі ў савецкі РУС, а пасля на Акрэсціна. Паводле якога артыкула мы яшчэ не ведалі да апошняй хвіліны, але зараз маем каментар прадстаўніцы Белсата ў Беларусі Ірыны Слаўнікавай. Давайте паслухаем. На шчасце, Люба паспела паведаміць нашаму калегі, што яны затрыманыя і што іх везуць менавіта ў савецкі РУС. Іх затрымалі, я так разумею, ў раёне плошчы Перамогі, дзе яны выконвалі свае абавязкі. На жаль, артыкул, па якіх іх абвінавачваюць, мы не ведаем дакладна. Гэта можа быць і 23-34, аднак ніякіх масавых мерапрыемстваў учора не было. Гэта можа быць і непадпарадкаванне міліцыі, гэта можа быць і праца без акрэдытацыі. Як нам стало учора вядома, на жаль, нашых калегаў адвезлі ў ізалятар на Акрэсціна. Захапляюсь гераізмам і адвагай нашых калегаў, якія ў такія ўмовы выходзяць на працу і працягваюць здымаць, распавядаць гісторыі людзей і даносяць праўду да нашых гледачоў. Сапраўды так, мы захапляемся нашымі калегамі, вашай мужнасцю і, дарэчы, мужнасцю ўсіх журналістаў, якія маюць адвагу працаваць зараз у Беларусі, бо паводле інфармацыі Міжнароднай асацыяцыі журналістаў зараз у Еўропе Беларусь самая небяспечная краіна для працы журналістаў. З намі ўжо зараз на сувязі журналіст, публіцыст, паэт ветэран журналістыкі, нават можна так сказаць. І дзядуля, што самае галоўнае, Кацярыны Андрэевай. Спадар Сергей Ваганаў, вітаем вас. Вітаю таксама вас. Спадар Сергей, з якім пачуццём вы сёння прыйшлі да гэтага дня, калі распачаўся суд над вашай унучкай? З такім, на першы погляд, неспалучаемым такім пачуццём вялікай гордасці за нашу внучку, за яе калежанку Дашу. І цяжка абысціся без хвалявання. Вось як спалучыць гэта, даволі цяжка. Спадар Сергей, давайте вы нам расскажете крышечку про Катю, якой яна была, вы ведаеце, і ад самага маленства, так? Мы ведаем, што Катя не заўсёды хацела, не адразу хацела быць журналісткай. А таму, калі ласка, распавядзіце нам, якой дзяўчынкай яна была, пра што яна марыла, што яна любіла ў дзяцінстве? Гэта можна распавядаць і гадзіну, і 2 гадзіны. Я вам скажу, што на мяне такое першае ўражанне, можа не першае, но самае моцнае ўражанне ў яе паводзінах. Калі я пабачыў, як яна зусім маленькая на вуліцы побач з домам падхапіла у нейкай старушкі яе эту паклажу, сумку і спрабавала яе дапамагчы ёй данесці да хаты і гэтак далей. Катя вельмі сама эмацыйная, вельмі такая спачувальная да людзей, да іх бедаў, да іх жыцця, да іх нейкіх праблем. І гэта все як бы над цягам яе раслення накаплівалася. Вы ведаеце, я не тое, што не спадзяваўся, што яна будзе. Мы ўвогуле пра тое, што яна будзе журналісткай, не думалі ў хаце. Але ў хаце існавала такое паветра журналісцкай працы. Яно было ўвесь час і майго жыцця ў журналістыцы. І ў сяброўстве з калегамі, з пісьменнікамі. Гэта была атмасфера, якую яна у сябе неяк упитывала. Однако, спадар Сергей, однако журналістыкай Катя занялася адносна не так давно, каля 5 гадоў таму. Яна паехала працаваць у Іспанію, калі вярталася на радзіму, напісала свой першы артыкул. Як вы думаеце, вось замежжа альбо перабыванне за межамі радзімы яе, скажем так, натхнілі на тое, каб заняцца журналістыкай, ці нешта іншае? Я думаю, што у яе неяк фарміравалася грамадзянская пазіцыя спачатку. Вось яна назірала жыццё, выпрацоўвала нейкія свае прынцыпы,
А журналістика была абраная, ну, так натуральным чынам, як спосаб выказаць гэту сваю пазіцыю. І вось так пайшло, ну, скажу, што даволі нечакана для нас, для сям'і. Вы асабіста абрадваліся таму, што Каця выбрала такі шлях? На пачатку яе прафесійнай дарогі. Ну, разумееце, так, гэта ж, ну, я побачыў гэтым працяг нейкай сямейнай дынастыі, бо тут уже згадвалася пра тое, што яна журналістка ў трэцім пакаленні. Конечно, гэта не магло не парадаваць. Але ж далей, ну, вось, калі ўжо пачалася такая праца сталая, ну, дадалося хваляванне. Кожны раз мы ж ведаем, в якіх умовах працуюць журналісты ў Беларусі. Катю, многія, вось, і у тым ліку нашыя калегі ўспрымаюць, канешне, як, ну, сапраўдную узорку ў журналістыцы. Ці вы яе ўспрымаеце такое? Таксама цяпер ужо, калі бачыце, ну, якіх высотаў яна дасягнула за гэтыя, ну, 5-6 гадоў, калі яна займаецца журналістыкай, як яна вырасла? Ці вы назіралі вось гэты працэс ейнага сталення ў журналістыцы? Ну, зразумела назіраў, зразумела ўсё, што яна рабіла, гэта, ну, не прайшло міма мяне і, дарэчы, міма майго крытычнага вока, як бы. Я стаўлюся крытычна і самакрытычна да творчай працы ўвогуле і да працы ў журналістыцы. Я хочу нагадаць, што Каця не толькі тележурналістка, якая набыла і вядомасці, прафесійныя нейкія вышыні былі дасягнуты у стрымах, як зараз кажуць, работа ў полі. У маі гады ў полі гэта ў полі было. А зараз у полі гэта вось гэта тое, пра што можна трапіць і на лаву падсудных. Вось, але ж я хочу нагадаць, што яна пачынала з таго, што яна пішучая журналістка, і цэлы ўжо складнік сабраўся напісаных артыкулаў і народнай волі, і на Белсаце, на сайце, ну, шмат дзе. Вось, я хацеў бы, каб яна працягнула гэту сваю працу. Ну, вось кніжку напісала. Так, дарэчы, я вось хацела узгадаць пра кніжку пра беларускі Донбас. Гэта выключнае выданне. Можна сказаць, таксама вельмі рызыкоўнае, якую Каця напісала разам са сваім мужам Ігарам. І гэтае выданне, я ведаю, што было нават перавыдаванае, бо яно першы наклад атрымала на Ўкраіне, выйшла першым накладам і потым яшчэ дадрукоўвалася. Так што можна сказаць, нават бестселлер такі палітычны. Ну так. Я не зразумеў пытанне. Пытанне такое, вось тэма беларускага Донбаса. Быць можа, вы ведаеце крышку кухню таго, як Кацярына з Ігарам пісалі гэтую кнігу. Адкуль узялася гэтая тэма? Бо гэтая тэма сапраўды не была простай, яна была дастаткова рызыкоўнай. Ці Каця з вамі раілася, калі пісала, калі вось яны абіралі гэтую тэму? Я вам скажу одну простую рэч. Каця са мной ніколі па сваіх творчых пытаннях не раілася. Яна чалавек абсалютна самастойны, а мне заставалася толькі, ну, нейкія завагі рабіць, калі ўжо праца была зроблена. Вось, што тычыцца кніжкі, мы не адразу даведаліся, што яны працуюць над гэтай тэматыкай. Вось, нічога нам не паказвалі, яны рабілі ўсё самі. Нават, ну, я не ведаю, ці добра гэта, ці дрэнна. Я думаю, што трэба судзіць па результату нейкую, па выніку. Спадар Сергей, вось кажучы пра тое, што Каця дасягнула
поспеху у тэлевізійнай журналістыцы. Вы узгадалі таксама ейны артыкулы, які яна друкавала ў народнай волі, у іншых выданнях. Аднак і, канешне ж, тую кніжку, якую мы зараз абмяркоўваем, гэта ўжо іншы жанр журналістыкі, то бок і публіцыстыка, і навінная журналістыка, і расследавальская журналістыка. Каці ўсяго 27 гадоў, няпоўных 28. Ці можам мы казаць про тое, што вось вы ўжо чалавек з вялізным вопытам, на вашым шляху, напэўна, вельмі шмат розных журналістаў сустракалася. Ці былі ў вашым жыцці вось такія людзі, якія маглі дасягнуць вялізных поспехаў у самых розных журналісцкіх жанрах? Як гэта было за савецкім часам? Ці часта сустракаліся вось такія журналісты-універсалы? Ну, як сказать, журналист, который працуе непосредственно в неким выдании, газете, так, он повинен уметь рабіць усё, працаваць у розных жанрах. Хотя, при всем при тым, ну, некие свои, ну, такие схильности жанровые, яны таксама были заўважаны. І гэта добра, ну, але ж прафесійна трэба мець працаваць у розных жанрах. Ад інфармацыі да нараса, на жаль, нарас, як жанр зараз амаль згінуў, так? Вось, но так сустракаліся вялікія прафесіяналы в маім жыцці. Вось, і беларускі, і маскоўскі, бо я працаваў у маскоўскай газеце доўгі час. Спадар Сергій, а ось як ви оцінюєте той, яким накірунку зараз розвивається сучасна журналістика? Бо ви чоловік з великим досвідом, вас називають ветераном журналістики. Ви так само старшиня комісії по етиці Білоруської асоціації журналістів. Ось як ви бачите ось гэты накірунок сучасної журналістики, де все більше наділяється уваги стрімом того, каб вельми хутка подавати інформацію. Гэта часом веде до крышку, ну, пагаршэння якасці, бо немагчыма ўсё праверыць вельмі хутка. Вось як вы бачыце зараз будучыню сучаснай журналістыкі, як вы асабіста да гэтага ставіцеся? Я ставлюся толькі вось прынцыпова, журналістыка павінна быць вольнай. Вольнай і звонку у заканадаўстве, якая краіны, і вольнай, галоўнай, унутры у самого чалавека, які абраў гэты шлях. Все астатняе, няхай будуць нейкія грэшнасці у тых ці іншых стрымах, ці там падачы інфармацыі. Галоўнае, каб яна была праўдзівай, каб яна была, каб людзі ўспрымалі яе з павагай для журналіста і да таго, пра што ён кажа. Вось так, гэта галоўны прынцып. Спадар Сергій, ось тую вялікую колькасць журналістаў, якая сёння незалежных медыяў у першую чаргу прыйшла падтрымаць вашу унучку сёння на судзе, нельга гэта не заўважыць, цікавасць да гэтага працэсу, ды, канешне ж, праявы салідарнасці. Як вы гэта ўспрымаеце, ці бачыце у гэтым, ну, асабісты поспех самой Кацярыны? Ці гэта было б незалежна ад таго, хто б знаходзіўся за кратамі? Не дай Бог, гэта былі б нашыя калегі, альбо мы з Алінай, альбо хтосьці іншы. Ну, я не думаю пра нейкі асабісты поспех Кацярыны ў сувязі з гэтай гісторыяй. Я тут, вы ж разумееце, мы блізкія людзі, сваякі, мы не можам спакойна, неяк аналітычна нават ставіцца да таго, што з ёй адбываецца. Вось, каб не падтрымка, каб не гэтая салідарнасць, каб не тое, што мы убачылі, я не ведаю, як бы мы сабе пачувалі, бо немагчыма спакойна ўспрымаць усё, што адбываецца. Тут спалучылася і хваляванне за внучку, за яе здароўе, тут спалучылася хваляванне за журналістыку беларускую, которая можа, ну, калі так будзе працягнута, просто загіне, ж загоняць у такія краты, што адкуль цяжка будзе выбірацца. Вось. Таму гэта здзек над псіхікай людзей, над тымі, хто абраў гэту журналістыку. Я вам скажу одну простую рэч. Я гляджу дзяржаўныя всіх гэтых азаронкаў, мукавозчыкаў, так,
гэта нешта жахліва. Яны не ведаюць, ці хопіць у них мужнасці, калі у савецкай журналістыцы людзі на гэтым співаліся на тым, што рабілі не тое, што думалі насамрэч, і вельмі заўчасна сыходзілі з жыцця праз водку. Ці хопіць ім гэтага сумлення, ці яны пакінуць па сябе такую памяць, у тым ліку ў сваіх сем'ях. Таму журналістыка, тут у двух словах не скажаш пра тыя думкі, которые да цябе прыходзяць вось на гэтым тле. Петро Сергей, дзякуй вам вялікі за гэтую шчырую размову. Мы разумеем, як вам зараз цяжка, як мы ўсе ў напружанні чакаем таго, як далей будзе развівацца гэты так званы судовы працэс. А таму зычым вам моцы, трымайцеся, калі ласка, будьце моцнымі, а мы ўсімі сіламі будзем вас падтрымоўваць. Ну і, канешне, вельмі спадзяемся на пазітыўны вынік. Дякую вам за падтрымку. Я паслухаў Ігора, лепш не скажаш. Я так усцешаны іх адносінамі, што прабачце. Будем з вами разам. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Сергей Ваганаў, вядомы публіцыст, паэт і журналіст, а таксама дзядуля Кацярыны Андрэевай быў з намі на відэасувязі. Шановнае гаспадарства, мы шмат сёння кажам пра салідарнасць. Салідарнасць у гэтыя складаныя для Беларусі часы як ніколі важная. І асабліва важная ў падтрыманні тых людзей, якім асабліва цяжка вось у гэты момант. І тут, што тычыцца нашых дзяўчынаў Кацярыны і Дашы, таксама і Дар'і Чульцовай, то тут, я бы сказала, пануе абсалютная еднасць. І хоць часам мы канкуруем з нашымі калегамі, не часам, а так штодня мы канкуруем, будзем шчырымі. Так, за вашу увагу, гледачы, чытачы, слухачы, то, што тычыцца пераследу журналістаў, то тут ёсць сапраўдная журналісцкая еднасць. І вось прадстаўнікі абсалютна розных СМІ выказаліся ў падтрымку нашых дзяўчат. В первую очередь мне бы хотелось сказать спасибо Кате и Даше за их преданность профессии, потому что, несмотря на репрессии, несмотря на наверняка страх, они делали свою работу, делали важную работу, и именно из-за этого оказались там, где они сейчас. Дзяўчаты, гэтае ганебнае цемарашальства скончыцца. Добро і праўда перамогуць, а ў турме будуць сядзець сапраўдныя злодзеі, а не вы. Ганарымся вамі. Абдымаю. Катя и Даша, мне здаецца, што ў вашых асобах судзяць усю беларускую незалежную журналістыку, і суд над вами – гэта суд за права працаваць, суд за права асвятляць падзеі, суд за права журналістаў быць у цэнтры падзеяў. Я думаю, што гэта будзе паказальнае судзілішча, мэты якога запалохаць журналістаў. Але ў тых, хто сёння зараз прыкрываецца імем закона, нічога не атрымаецца. Таму што ні Кацярына, ні Дар'я, ні вы, ні я, ні іншыя нашы калегі, мне здаецца, ўжо не баяцца. І чым мацней ціск на нас, тым мацней адваротны эфект. Мы працавалі, працуем і будзем працаваць згодна са стандартамі нашай профессии, як бы это кому не заминало. В принципе, журналистика – это не самая выгодная тема, которая есть в Беларуси, поэтому в нее идут люди идейные, вдохновенные и творческие. И хотя бы из этого я могу уже им респектовать. И, понятное дело, поддерживать их, потому что они несправедливо страдают. Я очень надеюсь, что все будет хорошо, и желаю им сил. Дар'я і Кацярына, вы сапраўдныя гераіні, выдатныя журналісткі, і наперадзе вас чакае яшчэ мноства прэмій, прызнання і, самае галоўнае, шмат крутых падзеяў, пра якія вы абавязкова распавядзеце. Мы ўсе верым, што праўда пераможа, і вы будзеце на волі. Пачынайце пісаць кнігу пра тое, што адбываецца з усімі намі, і яна абавязкова стане сусветным бестселерам. Ось такі парады, словы падтрымання ад нашых калегаў з іншых СМІ. Дзякуй вам, вялікія калегі, за гэтую салідарнасць. Гэта неверагодна важна для нас, як для калегаў Кацярыны, для дзяўчат перадусім, а таксама для іх блізкіх. Мы таксама салідарызуемся з парталам Тутбай, чыя супрацоўніца Кацярына Барысевіч таксама знаходзіцца ў дадзены момант за кратамі. Яе справа таксама звязаная са смерцю Рамана Бандарэнкі на плошчы Пераменаў, ейны артыкул
паведаміў пра тое, што у крыві загінулага, забітага маладзёна не было алкаголю. Генеральная прокуратура расцаніла як падбухторванне да разгалошвання медыцынскай таямніцы, і ў хуткім часе над Кацярынай Барысевіч, а таксама над доктарам, які пацвердзіў гэтую інфармацыю Кацярыне, распачнецца суд 19 лютага. Таксама спадарства будзем сачыць за гэтай падзеяй. Ну а зараз, канешне, салідарнасць, якую выказваюць не толькі нашыя калегі, але і нашыя гледачы, усе тыя, хто штосьці чуў і ведаў, хтосьці асабіста, напэўна, ведае Кацярыну альбо Дар'ю, жыхары Пінску і Менску кажуць словы падтрымкі. Давайте их послухаем разом. Если бы я их встретил, я бы им сказал, что они большие молодцы, что не боятся нести правду. А перед судом непосредственно хочу им пожелать: первое — свободы, второе — мужества и, чтобы не боялись. Я вообще, конечно, очень возмущена. Люди выполняют свой профессиональный долг. Они преподносят и доносят до нас, простых людей, всю объективную информацию, что происходит сейчас у нас в стране. Нет слов просто от того, что сейчас происходит. А девочкам силы вам, мужества, уверенности, надежды. Все будет хорошо. Они замечательные, сильные, смелые женщины, лучшие представители молодежи, что поблагодарить их за то, что они несут правду и не боятся говорить открыто. Во-первых, поблагодарил бы за работу, за то, как они самоотданно отдаются ей. Ну и пожелать, конечно же, терпения, силы, мужества, ну и хороших новостей для них, для нас. Чтобы для них это все закончилось быстро и хорошо. Надеюсь, за их работу им ничего не будет. Все-таки они работали, они исполняли свой долг. Они мужественные девушки. Вот. Хотела бы им сказать слова благодарности за то, что они, несмотря на все трудности и опасности, они рискуют собой, своими интересами и несут информацию в массы. Девчонки молодцы, они настоящие патриоты. Ими гордится вся наша молодежь, столько храбрости иметь, упорства. А что бы я им пожелала? Просто оставаться честными людьми. Я очень сильно ими горжусь, столько смелости у них, выполняют свою работу несмотря ни на что. И пожелала бы я им, наверное, сил, терпения и просто удачи. Держитесь, все будет хорошо. Мы за вас, не знаю, держим кулачки. Единственное, что можем пока что сделать, все у вас будет хорошо. Всех выпустят, а кого надо посадят, не переживайте. Удачи. Пусть держатся. Всего теплого и хорошего. Что в сердце, всего им желаю. Вы держитесь, потому что действительно народ с вами. Да, многие боятся, но мы правда с вами. И очень жаль, что все так складывается в нашей стране. Спасибо вам за все. Я пожелал бы, что справедливости, чтобы все было по справедливости. Гэтага мы жадаем, сапраўды далучаемся да гэтых цёплых словаў жыхароў Пінску, а таксама Менску для журналістак, якіх зараз у гэтыя хвіліны судзяць у Фрунзенскім раёне Менску. А пакуль зірнем на апошнія навіны, з працэса выдалілі мужчына сілу, які сказаў, што задаў пытанне суддзі, хацеў даведацца прозвішча дзяўчыны, якая прадстаўляе бок абвінавачання. Гэта вось апошнія з навінаў, якія пішуць. На працэсе таксама было заяўлена хадайніцтва пра змену меры стрымання для Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Аднак хадайніцтва не задаволілі, меру стрымання дзяўчынам змяніць суд адмовіўся. Это чакана абсалютна. Сапраўды гэта чакана, но тым не менш, ведаеш, некая надзея заўсёды застаецца, правда, ў нашым сэрцы. Варта выконваць нейкія працэдуры, сапраўды, якія дазваляюць усё ж такі аблегчыць лёс нашым дзеўчынам і любым абвінавачаным. Аднак, канешне, суд прадказальна становіцца ў пазіцыю не дапусціць ніякіх паслабленняў. Шановное гаспадарства, але пакуль ідзе суд, заўважым, што гэтымі днямі ўсе затрыманыя паводле крымінальных справаў прадстаўнікі медыа, яны знаходзяцца ў адным месцы. У СІЗА на Валадарцы, а таму заклікаем вас падтрымліваць не толькі Кацярыну і Дашу, але ўсіх прадстаўнікоў медыяў. Вы можете пісаць ім лісты. Ва ўсіх іх адзін адрас. Гэта 22 0050 Менск, вуліца Валадарскага, 2.
Абавязкова укладвайце канверт пусты, у які можна будзе улажыць зваротны ліст. Дзякуючы таму вы зможаце атрымаць адказ. Пожадана разам з маркамі, такім чынам можна Дакладна, будзе адразу адказаць на гэты ліст, і тыя, хто знаходзяцца зараз за кратамі, вы аблегчыце ім у гэтым сэнсе нейкую іхную працу у пошуках такога кшталту канвертаў альбо марак. Спадарства «Сеза», нумар 1, горад Менск, на Валадарцы. Там знаходзяцца усе журналісты беларускія, якія сёння праходзяць па крымінальных справах. У гэты момант залю суда ахоўваюць 2 міліцыянты, а не 1, то бок ахова ўзмацнілася ў пэўным сэнсе. Вось, а людзі, якіх не пусцілі на паседжанне, сцяж чакаюць на калідорах, лесвіцах і не разыходзяцца. Спадарства, калі ёсць што паведаміць па гэтай справе альбо выказаць нейкія словы падтрымкі, салідарнасці для нашых каляжанак, заклікаем спадарства дасылаць свае смс-паведамленні на наш вайбер нумар рэдакцыйны, а таксама на наш рэдакцыйны нумар, які будзе з'яўляцца на вашых экранах і маніторах. Гэтыя словы, канешне ж, вельмі важныя не толькі для Кацярыны і для Дар'і, а для ўсіх незалежных журналістаў, у тым ліку для самого Белсату, які зараз усім сэрцам там знаходзіцца у гэтай судовай зале у Фрунзенскім раённым судзе. Дарэчы, Кацярына ведае пра наш сённяшні стрым, і ў сваім лісце яна папрасіла калегаў быць асцярожнымі, каб, не дай Божа, нікаго не затрымалі, каб праз яе ніхто не апынуўся за кратамі, то бок сама, будучы за кратамі, яна клапоціцца пра сваіх калегаў, але тым не менш, вы ж разумееце, мы усе там, мы не можам не асвятляць гэтую падзею, і кожна з калегаў, які выходзіць там, вось каля гэтага будынку суду, мае абсалютную свядомасць таго, што скончыцца гэта можа па-рознаму, так як учора, напрыклад, калі затрымалі таксама 2 нашых журналістаў, Любоў Лунёву і Дмітрая Солтана, падчас таго, як яны працавалі ў Менску на вуліцы, проста апытвалі людзей, іх затрымалі, зараз яны знаходзяцца на акрэсціна. Спадарства, ну, пакуль вы пішаце свае словы падтрымкі, салідарнасці для нашых дзеўчын, я прапаную, мы разам з Алінай вам прапануем паглядзець словы салідарнасці вядомых людзей, якія адресаваныя Кацярыне і Дар'і. Давайте паслухаем іх. У белорусских протестов женское лицо. Мы восхищаемся нашими журналистками, бесстрашными, профессиональными, прекрасными. С болью наблюдаем дикую охоту на них, которую ведет преступный террористический режим. И понимаем реальность больших тюремных сроков. Дорогие, молимся о вас, боремся за вас. Мы победим. Дорогие Дарья и Екатерина, мы все восхищаемся вашей смелостью и мужеством. Думаем о вас каждый день. Надеемся, что совсем скоро вы будете дома со своими семьями, а ваши места займут те, по чьей вине вы находитесь сейчас в неволе. Хочется сказать слова солидарности, поддержки и огромного уважения к хрупким, в основном молодым девушкам, которые не побоялись говорить правду. Девочки, самое главное – то, что совесть наша. Пусть будет чиста. Все остальное – делай, что должно, и пусть будет, что будет. Мне в моем состоянии ничего не остается, кроме как накануне этого судилища пожелать девушкам бодрости духа, послать большую порцию лучей добра, просьбу держаться и уверенность в том, что достаточно скоро они услышат звон рушащегося королевства кривых зеркал. Кацярына, Дар'я, вы сегодня не только у суде, не только за кратами, вы разом с нами каждый день, ваши твары с нами каждый день, ваши словы и ваши голосы с нами каждый день. Таких, как вы, за кратами тримать немагчыма. Мы чекаем вас на волі.
Так, мы чакаем вас на волі, мы сёння не спынімся, будзем паўтараць гэта ўвесь час. Шаноўнае гаспадарства, мы ведаем, што літаральна некалькі хвілінаў таму з залі суда вывелі мужчыну, які спрабаваў даведацца імя той асобы, якая абвінавачвае, прадстаўляе абвінавачванне. І вось гэтае відэа мы маем, мы можам вам паказаць. Давайте паспрабуем. Вот это. Нет, я говорю, вот это текущий. За что вы? За что? За что? За что? Вот кто? Текущий? Ну. То есть обманул, да? Ну да. Он тихоренько так сегодня на самой справе. А за что вы? Сказал, наверное, что силу поменять. Беларускі суд самы гуманны суд у свеце, а яшчэ самы прыхільны да тых, хто прыходзіць падтрымаць зняволеных журналістаў. Ну, як бачым, нічога выключнага ў гэтым відэо не бачна. Хаця, магчыма, лёс гэтага мужчыны яшчэ пакуль не вырашаны, як у нас бывае вельмі часта, калі хтосьці прыходзіць на суд, каб падтрымаць свайго сваяка, сваю жонку альбо свайго мужа, а сам трапляе ўжо пазней за краты на 15 сотняў па сфальсіфікаваных абвінавачаннях. Сапраўды, такія выпадкі абсалютна нярэдкі. Мы ўвесь час распавядаем вам пра тое праўду, пра тое, як ідзе пераслед. Пераследуюць усіх у Беларусі, хто не згодны з уладай за колер фіранак, за лампасы на нагавіцах, за чырвона-белы сцяг. Ну, просто за кожную дробязь, якая можа нейкім чынам сімвалізавацца з пратэсту, але, канешне ж, на перадавой рэпрэсіі знаходзяцца журналісты. І вось зараз гэта 9 чалавек, якія чакаюць суду паводле крымінальных справаў. І вось мы хацелі б вам зараз нагадаць, што гэта за справы, якія гэта журналісты сядзяць, каб мы ўсе разам былі салідарны і памяталі пра ўсіх нашых калегаў. Мінулы 2020 год быў самы паказальны ў рэпрэсіях у бок журналістаў, якія асвятлялі падзеі ў краіне. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў за апошнія 13 месяцаў зафіксавалі 480 затрыманняў журналістаў, 97 фактаў адміністратыўных арыштаў і, як мінімум, 62 выпадкі фізічнага гвалту. Цяпер за кратамі адразу 9 журналістаў. Сярод іх 2 нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Іх затрымалі 5 лістапада за стрым, падчас якога яны показалі жорсткі разгон акцыі памяці Рамана Бандарэнкі і разбурэнне сілавікамі народнага мемарыялу на плошчы Пераменаў. Спачатку Кацю і Дашу абвінавацілі ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі пратэсту, а ўжо 20 лістапада ім выставілі абвінавачванне за нібыта арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Журналісткі сваёй віны не прызналі, а Кацярына адмовілася даваць паказанні. А на адваротным баку у вас надпіс «Покажите нашим гледачам». Кукуха едь. Трэці месяц у СІЗА застаецца журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч. Яе затрымалі 19 лістапада і выставілі абвінавачванне за разгалошванне медычнай таямніцы, якое пацягнула цяжкія наступствы. Падставаю зрабіўся апублікаваны 13 лістапада артыкул, у якім гаварылася, што ў крыві Рамана Бандарэнкі не было алкаголю, што цалкам разыходзіцца з версіяй следчага камітэту і Лукашэнкі. У СІЗА застаецца і Юлія Слуцкая, заснавальніцу прэс-клубу затрымалі ў аэрапорце 22 снежня, калі яна вярталася з адпачынку ў Менск. 31 снежня яе абвінавацілі ў нявыплаце падаткаў у асабліва буйным памеры. Аднак не паказалі дакументаў, якія пацвярджаюць сумы недаплачаных падаткаў. Не былі агучаны і падставы, паводле якіх прэс-клуб павінен быў выплаціць падаткі ў большым аб'ёме. Таксама вядома, што справа звязаная з праектам стварэння грамадскага тэлебачання. У межах гэтай жа справы таксама за кратамі застаецца праграмная дырэктарка прэс-клубу Алла Шарко. 22 снежня сілавікі прыйшлі ў ейную кватэру з ператрусам, пасля чаго адвезлі жанчыну на допыт у дэпартамент фінансавых расследаванняў. Як і іншых у справе прэс-клубу, яе вінаваціць у няўплаце падаткаў. Паводле гэтай жа справы з 22 снежня за кратамі ўтрымліваецца фінансавы дырэктар прэс-клубу Сергей Альшэўскі, аператар Пятро Слуцкі, сын Юліі Слуцкай, а таксама журналістка Ксенія Луцкіна. Яе, як і іншых, затрымалі 22 снежня. Бацька Ксеніі паведаміў Беларускай асацыяцыі журналістаў, што дома ў жанчыны прайшоў ператрус, канфіскавалі камп'ютар, тэлефоны, флешкі. Луцкіна працавала ў Белтэлерадыёкампаніі. Пасля выбараў прэзідэнта ў жніўні далучылася
далучылася да страйку работнікаў, а затым звольнілася. Яна таксама праходзіць у межах справы прэс-клубу. Яе вінавацяць у дапамозе ва ўхіленні ад аплаты падаткаў. З 12 студзеня за кратамі застаецца журналіст Андрэй Аляксандраў. Амаль сотні сваякі і калегі не маглі яго знайсці. Пасля стала вядома, што яго затрымалі як падазраванага ў крымінальнай справе аб масавых беспарадках. Пакуль вядома, што ён у ізалятары на акрэсці. Шановне господарство, вось так журналісты сядзяць за кратамі на дадзены момант. Гэта 9 чалавек, якія праходзяць па крымінальных справах. Тым часам нагадаем вам, што зараз у Фрунзенскім судзе горада Менску праходзіць суд над нашымі калежанкамі Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай, якім пагражае да 3 гадоў зняволення за нібыта грубыя правапарушэнні парадку, за затрыманне 13 аўтобусаў, 3 тралейбусаў і трамваяў. І мы ўжо ведаем на дадзены момант, што меру стрымання суд заставіў без зменаў, на жаль. Вось паводле апошніх інфармацый праз тое, што адбываецца ў судзе. Гэта зараз ідзе допрос першага сведкі. Гэта жыхар Смаргоўскага тракту 7, які быў у хаце ў гэты дзень і сабіраўся, глядзеў, як збіраліся людзі, прыкладна з 11 гадзіны, хацеў выехаць з двара, але, падаецца, не змог, бо было вельмі шмат людзей на праезжай частцы. Господарство, не так давно, вось літаральна перад матэрыялам Кірыла Смяглікава мы вам показывали відэа непасрэдна з суда, Фрунзенскага раённага суда. Мужчына, які спрабаваў даведацца прозвішча прокурора, які прадстаўляе дзяржаўнае абвінавачанне на судзе у адносінах да Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, пасля чаго быў выведзены сілай праваахоўнікамі з судовай залі. Давайте паглядзім яшчэ раз, як гэта было. Нет, я говорю, вот это текуши, что, за что вы, что вы, за что, за что, за что? Вот кто, текушни, ну, то есть обманул, да? Ну да. Он тихоренько так сегодня на самой справе. А за что вы? Сказал, наверное, что. Так что силу поменять. Вось так вывели гэтага мужчыну з будынку, з залі паседжанняў, так што мы бачым, што ніякія пытанні з боку тых людзей, якія знаходзяцца ў залі, проста немагчымыя. Вось, але нашыя журналісты ўжо паспелі паразмаўляць з гэтым мужчынам. Якога завуць Андрэй. Якога завуць Андрэй. І вось зараз я вельмі спадзяюся, што мы пакажам вам ягонае выказванне. Спадзяюся, што яно ўжо гатовае. Сказал, что ты повинен выйти завтра. После этого судья мне отказал на моє питання, сказав, що я не маю права як присутне вусное ходатайство объявлять. И сказал, что я удаляю меня из зала. После этого молодой человек у штатских, який сказал, что я милиционер. Ну, вы видели, бачили, что. И вывел меня из зала суда. Нічога пытацца нельга, немагчыма і, в прынцыпе, бессэнсоўна, бо адразу можаш патрапіць, вось як гэты мужчына, на вуліцу альбо ўвогуле пад пераслед можаш быць затрыманым. Тым часам мы таксама маем інфармацыю пра тое, мы ўжо ведаем, што Ігар Іляш, муж Каці Андрэевай, які таксама выступае сведкам у гэтай справе, яго праслухоўваць будуць сёння, хутчэй за ўсё, у другой палове дня. Господарство, мы вам усім нагадывали про тое, што 9 журналістаў знаходзяцца паводле крымінальных абвінавачанняў за кратамі, аднак у гэты спіс не трапілі вядомыя блогеры, якія таксама моцна дапамагалі нам, журналістам, з асвятленнем самага рознага кшталту інфармацыі. У тым ліку гаворка пра блогераў з Берасцейшчыны. Гэта Сергей Пятрухін і Александр Кабанов.
Як вядома, гэтых людзей затрымалі яшчэ ў сярэдзіне чэрвеня падчас выбарчай кампаніі, і апошнія навіны пра Сергея Петрухіна апублікаваў праваабарончы цэнтр «Вясна». Палітзняволены патрабаваў распачаць крымінальную справу супраць следчага, які вядзе ягоную справу, і пра гэта стала вядома з ліста, які Сергей Петрухін адрасаваў у адным з апошніх сваіх лістоў, які датуецца 26 студзеня. Сергей сам паведаміў, што яго паставілі на прафілактычны улік за экстрэмізм Сергея Петрухіна, вядомага блогера, народнага рэпарцёра, які доўгі час разам з Александром Кабанавым асвятляў праблему акумулятарнага заводу пад Берасцем, шкоднай вытворчасці. Таксама народныя рэпарцёры Кабанаў і Петрухін вельмі шмат паведамлялі пра факты карупцыі ў мясцовых органах улады, і прынамсі за гэта ўжо іх чакае судовая расправа ў хуткім часе адразу па некалькіх крымінальных артыкулах. Аднак праваабаронцы тлумачаць, што вось гэты прафілактычны улік азначае ў першую чаргу, што Петрухіна цяпер будуць канваіраваць у кайданках як па тэрыторыі месцаў абмежавання свабоды, так і за ейнымі межамі. Спадарства, адразу 3 крымінальныя артыкулы, якія распачалі супраць берасцейскіх блогераў. Хачу нагадаць, гэта 242 артыкул, вельмі папулярны, па якім праходзяць сотні фігурантаў, арганізацыя групавых дзеянняў, якія група парушаюць грамадскі парадак. 369 артыкул крымінальнага кодекса, гэта публічная абраза прадстаўнікоў улады, і таксама 391 артыкул абраза суддзі альбо народнага засядателя ў сувязі з дзеяннямі альбо правасуддзем, якое яны ажыццяўляюць. Сапраўды так, церпяць не толькі журналісты, церпяць таксама блогеры. За 2 фільмы атрымаў 4,5 гады калоніі. Такі вырак Менскі гарадскі суд абвесціў Паулу Спірыну. Блогер крытыкаваў улады ў роліках на Ютубе. Яго абвінавацілі ў распальванні сацыяльнай варожасці. Я, дарэчы, нагадаю, што Павел Спірын быў таксама аператарам нашай Кацярыны. Вось, а за ягоным судом сачыла наша журналістка Вольга Гоманова. 4,5 гады калоніі агульнага рэжыма. Такі вырак вынес сёння Менскі гарадскі суд Паулу Спірыну. Блогера прызналі вінаватым у распальванні сацыяльнай варожасці. Нагодаю для ўзбуджэння крымінальнай справы сталі 2 фільмы на YouTube-канале Спірына, у якіх ён крытыкуе праваахоўную сістэму і органы дзяржаўнай улады Беларусі. Куча людзей, якія выехалі за межы Беларусі, будуць рабіць гэтыя ролікі і не будуць думаць пра нейкую самацэнзуру, і будуць пляжыць і гэтую міліцыю, пракуратуру, калі ёсць за што. Нічога гэта не вырашае, але ім патрэбна ўсё роўна, каб гэты страх, каб яго рэпосцілі мы так ці інакш, каб людзей вялі нейкую самацэнзуру, каб пратэст сышоў з вуліцы, хаця б у курылку. Яны ведаюць, што ён не сышоў нікуды. Фільм «Спірына. Грань» пра наркатрафік у Беларусі ўлічылі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Яму таксама выставілі абвінавачванне за ролік «Жудасная таямніца генпракурора Беларусі. Карт-бланш на садызм». Дзяржаўная сацыяльна-псіхалагічная экспертыза выявіла варожыя устаноўкі ў відэа. Суд жа заклікаў не звяртаць увагі на даследаванне незалежнага спецыяліста, які ніякай варожасці ў фільмах не ўбачыў. В материалах дела нету текстового содержания роликов. А эксперты сказали на основании текста. Но это же вранье, это же обман. Это же обман, чистый обман. Это статья 402 Уголовного кодекса «Дача заведомо ложных показаний». Падчас апошняй прэзідэнцкай кампаніі блогер заявіў пра намер балатавацца на прэзідэнцтва, але цэнтр выбаркам не зарэгістраваў ягонай ініцыятыўнай групы. Кто был сегодня, видел его фильм этот «Грани». Нету там ничего, что ему бы вот сегодня рисовало. Просто это страх. Это страх властей, что они могут. Когда-нибудь все-таки, наверное, придет к нам справедливость какая-то, и я думаю, что правда восторжествует. На суде Павел сказал, что для своей краины хочет только добра, а ягоныя відэа – это просто критика. Все ходим под Богом, Бог все видит. Вот. Все будет, как
Главное, справедливость восторжествует как-то, я не знаю. Если разум есть у людей, то должны ж понять. Таццяна Спірына кажа, што галоўнае, каб сын усё гэта вытрымаў. Вольга Гоманова, Белсат. Так, сапраўды важна вытрымаць. Мы гаспадарства маем апошнія навіны з залі паседжанняў, дзе ідзе суд над Кацярынай і Дашай. Сведка запэўнівае, што транспарт перастаў хадзіць менавіта з-за людзей, якія знаходзіліся на вуліцы. Пры гэтым ён толькі глядзеў праз вакно і 10 хвілінаў ішоў уніз, каб завесці свой аўтамабіль. Вось, спачатку ён пазваніў пад нумар 102, так як пабачыў у прыпаркаваным аўтамабілі людзей у масках з рацыямі, якія здымалі на відэа і каардынавалі пратэстуючых. Вось такі сведка зараз выступае ў судзе, сведчыць, ну хіба што не на карысць Кацярыны і Дашы. А мы, шаноўнае гаспадарства, заклікаем вас пісаць вашыя паведамленні, словы падтрымкі альбо нейкую інфармацыю, калі вы ведаеце штосьці па справе журналістаў, альбо проста хочаце іх падтрымаць. Гаспадарства акурат, такое паведамленне мы атрымалі наш рэдакцыйны нумар Вайбер. Нам піша гаспадарыня Диана: арестовывая и лишая свободы журналистов, нелегитимная власть пытается лишить белорусский народ голоса, глаз, ушей. Однако они не понимают, что глаза, голос и уши белорусского народа – это глаза, голос и уши каждого белоруса, а белорусов миллионы. Никто не будет забыт и ничто не будет забыто. Вось такія словы падтрымкі. Так, мы шмат сёння вам распавядалі пра Кацярыну Андрэеву, але ёсць і Даша Чульцова, за якую мы таксама моцна трымаем кулакі. Дарэчы, перадаем прывітанне всім тым людзям, хто перад залю суда зараз сочыць за стрымам Белсату. Шаноўнае гаспадарства, мы збіраем інфармацыю з розных крыніцаў, каб як мага поўна распавесці пра гэтую справу. Тым часам Даша Чульцова, гэта другая фігурантка гэтай справы. Вельмі маладая дзяўчына, 23гадовая, якая нарадзілася ў Шклове. І наша рэпарцёрка Аліна Скрабунова паразмаўляла з ейнай мамай і прапаную вам паслухаць гэтую размову. Добрый вечер. Суд по криминальной справе журналисток Белсату Дар'и Чульцовой и Кацярыны Андрэевай пачнецца 9 лютага. Мы размаўляем з Дашынай маці Наталлей. Вітаю вас і адразу пытанне. Даша знаходзіцца за кратамі 2 месяца. Які зараз яе маральны и физичный стан? Моральный, наверное, держится очень даже в боевом духе. Потому что в письмах все очень даже по-боевому. Сейчас она пишет, что здорова. И адвокат всегда мне, кстати, говорил, что сказала, что здорово, все хорошо. Я ей очень горжусь. Хоть я ее и постоянно допекаю тем, что она туда влезла. Но просто я ее люблю и хочу, чтобы у нее все было хорошо. Но она у нас воин. Даша победительница у нас. А что она пишет у листах, свои думки наконт этой криминальной справы и наконт суду? Она такого даже близко не пишет, потому что если она будет писать, письмо тут же не дойдет. Там письма лежат очень долго. Но я так понимаю, что, наверное, проходит цензура, все есть в письмах, где что-то написано и заштриховано. Есть. Что вы пишете Даше у листах, як вы ее подтрымливаете? Письма пишем друг другу. Говорю, наверное, за столько времени мы с ней столько смс не написали. Не знаю, первое время я все время в письмах все больше плакала. Поэтому я не знаю, поддерживаю я ее или, может, наоборот, угнетаю. Но мне так хочется, чтобы она была дома. А як вы сами трымаетесь? Плохо. Вот первое время я вообще очень много плакала. У меня в такой степени все даже болели глаза. Настолько я не могла вообще. Где-то кто-то что-то скажет, а мне сразу. Я напишу ей письмо, я плачу. И все время плакала, а потом вот так вот интересно у меня получилось, что мальчишка с Минска, в Минске он живет, он сказал, что я хочу вот вам помочь, вот поучаствовать. Мне так вот спокойно и радостно на душе, что вот есть такие люди, которые могут поддержать настолько.
Наталя, а як ви ставіцеся да самого абвінавачвання у грубым парушэнні грамадскага парадку? За что? За то, что держала камеру в руке и снимала то, что происходило. Логики вообще никакой. Ну, я не знаю. Не знаю. Если бы были другие, сидели бы другие. Это не зависит то, что там Катя с Дашей в это попали. Здесь уже как бы любой журналист, который пошел бы на эту работу, вот, был бы задержан, и была бы та же самая. Криминальное бы дело все равно было бы. Як думаеце, навошта на журналістаў заводзіць крымінальную справу за стрым? Чтобы остальные журналисты боялись, чтобы неповадно было. Зачем еще заводить на их? Если люди что-то снимают, какую-то правду, значит, их начинают хватать. Они же их хватают не только сейчас и в Минске, их постоянно задерживают. То, что если чуть-чуть правда, значит, иди сюда, мы тебя посадим, посиди немножко. Дзяўчын таксама вінавацяць у прычыненні шкоды Мінск-трансу. Что вы про гэта думаете? Они захотели они это им пришить, они, значит, это пришили. Ну, а так, я даже и забыла вот про это. Потому что думать про это, а смысл какой думать, если... Ну, это бред. Думали, что такая может быть плата за журналистику? Да. Я даже предупреждала, что не в нашей стране. Не в нашей стране журналистам. Она когда собралась идти только поступать, я ей сказала: Даша, хорошо подумай, не то время, не то место, где быть журналистом. Она сопротивлялась, она сказала: если я не пойду на журналиста, значит, я никуда не пойду, и все. Это... Ці чекаете вы суду? Скорее бы все это закончилось, хоть какая-то определенность. Всегда себя готовила к тому, что хорошо не будет, будет плохо, и нам надо к этому готовиться и быть готовыми. Но все равно там оно теплится, и хочется, чтобы было все хорошо, что вот оно все закончится, и Даша приедет домой. Сами знаете, что если они захотели, значит, они их все равно посадят. Это даже не обсуждается. Поэтому я себя готовлю, чтобы потом не было вот этих обморочных состояний. Потому что, сами понимаете, что мама. И этим все сказано. Различиваете на некую амнистию? Да. Надеюсь, очень надеюсь, конечно, на это. Можно сказать, только надежда и на это. Вопрос, какая цена этого будет. Вот. Все в цене. Что первое скажете Даше, коли ее убачите? Просто хочется подойти, обнять и молчать. Чего не говорить. Дякую велике вам за размову. Трымайтеся, калі ласка. Спасибо большое за поддержку. И за то, что у нас есть такие люди, которые могут поддержать. Я сказала, что я даже не думала, что у нас молодежь такая. Настолько добрые, оказывается, у нас люди. У нас в городе много злых, поэтому все это очень тяжело. Мы размаўлялі з Натальей, маці журналісткі Дар'і Чульцовай. Калі ласка, не маўчыце, дапамажыце распаўсюдзіць інфармацыю пра крымінальны пераслед журналістаў. Аліна Скрыбунова, Белсат. До речі, сьогодні спадарства ўпершыню за 86 дзён спадарня Наталія побачила свою дачку у суде. Дар'ю, якая, конечно, не могла стрымаць эмоцыю і заплакала. У гэты момант да яе падышла Катя Андрэева, каб падтрымаць. І цяпер яны, наколькі мы ведаем, трымаюцца бадзёра. У нашай студыі ўжо з'явіўся журналіст Алесь Баразенко. Вітаю. Алесь доўгі час працаваў ты з Кацярынай. Сёння, напэўна, сочыш за гэтым судом. Якія ўражанні? Ну, ўражанні, я не ведаю, як гэта патлумачыць. Вельмі цяжка
менавіта таму, што я вельмі шмат працаваў з Кацяй, таму можа неяк удвая цяжка глядзець, як яна там зараз за кратамі. Ну, што тут сказаць? Все ўжо сказана, Ігор вельмі трапна падмеціў, што не проста нейкае высмактанае з пальца абвінавачванне, увогуле проста прыдуманае злачынства. То бок мы бачым, што гэты артыкул 342 проста стаўся такой цацкай у не зусім адэкватных руках, і любы ўчынак зараз можа кваліфікавацца як крымінальнае злачынства. Нам проста жадаюць паказаць, што у іх няма ніякіх межаў, што яны зараз здольныя на ўсё, і не ведаю, такое адчуванне. З аднаго боку вельмі хочацца спадзявацца хаця б на нейкае зерне рацыянальнасці, але з іншага боку ёсць адчуванне, што там проста все колы зляцелі, і цягнік проста рухаецца ў некае пекла, вось менавіта з гэтымі працэсамі, з гэтым крымінальным пераследам, з гэтымі рэпрэсіямі. Тое, што мы назіраем ужо са жніўня, а ў некаторым сэнсе нашмат раней. Калі апошнім часам вы бачыліся з Кацяй, і калі бачыліся, пра што размаўлялі, і якія былі вось у яе думкі? Бачыліся мы па працы, гэта быў адзін з нядзельных маршаў, якія мы паспелі яшчэ пастрыміць разам. Думкі, як заўсёды у Каці, падчас працы выключна пра працу. Гэта чалавек, якога немагчыма спыніць, калі яна узялася, яна проста зробіць, яна не сыдзе са стрыма, пакуль ёсць тэхнічная магчымасць, пакуль, я не ведаю, не абруюць сігнал, пакуль не забяруць, вось як атрымалася ў гэты раз. То бок выключна пра тое, як мы адпрацавалі, што мы яшчэ можам зрабіць, то бок у якую кропку пайсці. Я кажу, што Каця ў гэтым плане максімаліст, і яна заўсёды нават хіба заставалася незадаволеная сваімі стрымамі, таму што ўвесь час ведала ці думала, што можна зрабіць лепш. Яна намагаецца зрабіць увесь час лепш і не спыняецца. Табе было цяжка ў нейкім сэнсе працаваць? Каця ўсё ж такі ўспрымаецца як зорка, магчыма, ў нейкім сэнсе ёсць нейкія яе патрабаванні да аператараў, ці гэтага не адчувалася абсалютна? Не ведаю, мы неяк спрацаваліся, вось неяк так сталася, хаця пры тым, што хіба першы наш стрым сумесны скончыўся затрыманнямі ў Воршы, яшчэ там праз 2-3 стрымы быў затрыманы я на 15 сотняў. Але пры гэтым вось гэты... Воршы ты маеш на ўвазе 17-й год, падчас акцыі Дармаедаў, калі затрымалі Паўла Северынца. Калі мы стрымілі да апошняга затрымання Северынца, я стаў перад машынай амапаўцаў, і нас папрасілі прайсці, разам праехаць з амапаўцамі ў Раус. Каця і там працягвала весці стрым. У нейкі момант нас раздзялілі. Я працягваў выдаваць карцінку ўжо з калідораў Рауса, а Каця выдавала каментары яшчэ тады з фае. Я учора, дарэчы, паглядзеў праграму «Ток», якую падрыхтавала выданне «Наша Ніва». Там у ліку была размова з Ігорам Ільяшом, і той, узгадваючы вось гэты стрым, у Оршы сказаў, што, па праўдзе кажучы, Каця ў той час нарвалася моцна. Ось у цябе было такое адчуванне? Ты большым опытам падчас такіх? Канешне, такое адчуванне было, бо Каця з даволі гарачым тэмпераментам, але я проста могу сказаць, што і я доўгі час паводзіў у сабе так, што нібыта нарываўся. Магчыма, як бы вось і таму спрацавалася. То бок, канешне, былі цяжкасці ў тым плане, што Кацю перыядычна трэба было адзёргіваць за рукав. Нарвалася пастаянна, вось як бы... Ёй не было такіх прамежкавых кропак, дзе можна, напрыклад, пастрыміць і весці рэпартаж. Калі гэта амапаўцы, то гэта трэба падысці да амапаўцаў. Гэта трэба спытацца, чого яны сюды прыпёрліся. Гэты стрым на Дзень волі, які глушылі вельмі моцна, я не ведаю, ці была ў той час карцінка. Я памятаю, калі яна падышла ў самы час да самых шчыткоў, да амапаўцаў, і пачала з імі размаўляць. Мы спрабавалі з імі размаўляць, мы слухалі гэты іх баявой звон щитов. Так. І Каця адрэагавала на это, дарэчы, сказала, не спрабуй мяне тут запужваць. Так, і потым быў даволі моцны момант гэтага стрыму, калі Каця проста пачала размаўляць з тымі, хто прыйшоў на пратэст, і калі кожны адказваў, нам не страшна, нам смешно,
Ну, ось так і Катя працуе, так і мы тады працавалі. Потым, калі амапаўцы пачалі збягаць, мы нават паспрабавалі з імі паразмаўляць, чаму яны бегуць ад нас. Ну, вось. Але потым гэта скончылася затрыманнем. Зараз, вось, калі затрымалі Кацярыну і Дашу 15 лістапада, ці былі ў цябе такія думкі, што ну, гэта такая звыклая адміністрацыйная справа, хутчэй за ўсё, што скончыцца нейкім арыштам, а пра крымінальны пераслед тады ніхто ўвогуле не думаў, напэўна? Ведаеш, было адчуванне, што рана ці позна ўжо праходзіла гэтая інфармацыя, што рана ці позна гэта скончыцца. Все да гэтага шло, гэтыя заявы і Лукашэнкі, і ягоных сілавікоў пра каардынацыю праз стрімы, праз... То бок былі канкрэтныя сігналы, што за Кацяй пільнуюць? Не за Кацяй. Былі сігналы, што... Ну, хутчэй не сігналы, а думкі. Так, у мяне і у шмат у кого з калег, што рана ці позна яны гэтым зоймуцца. Ці было гэта менавіта ў выпадку з Кацяй і Дашай? Ну, хутчэй не, калі шчыра. Я думаў, што ўсё ж такі ну, не дойдзе да такой жэсці, каб вось гэтымі ахвярамі выбраць дзяўчын. Да? То бок я чакаў, што можа прыйдуць там, я не ведаю, за нейкімі хлапцамі, у тым ліку з Белсата, ці можа за калегамі з іншых парталаў, але больш не падыходзячых ахвяраў хіба нашыя сілавікі не маглі выбраць, таму што ну, мы зараз все гэта бачым. Мы бачым карцінку, гэта маладыя прыгожыя дзяўчыны, абвінавачваць іх у каардынацыі нейкіх, ну, то бок пра тое, што закалотаў не было, я ўвогуле маўчу, але каардынацыя праз стрым гэта проста, ну, дно дна нейкае. Вельмі доўга ты працуеш на Белсаце, хіба што, напэўна, ад моманту стварэння? Не ад моманту стварэння, хіба з другога года існавання. Аднак, ўсё ж такі, вот, калі праглядаць тую хвалю рэпрэсію. Яна звыкла да белсатаўцаў, то спынялася, то ў нейкім было зацішшы, ў рэмісіі. То што зараз мы назіраем? Гэта чарговая хваля рэпрэсіяў супраць усёй журналістыкі, ці гэта абсалютна беспрэцэдэнтны ціск на нашых калегаў у сувязі з выбарамі і з нашай прафесійнай працай? Ну, цяжка сказаць, што там адбываецца ў галовах тых, хто прымае рашэнні, ну, але, канешне, выглядае, што гэта не нейкая стандартная хваля рэпрэсіяў, так? Я памятаю 10-й год, я памятаю яшчэ нейкія віткі, калі браліся ці толькі за Белсат, ці за нейкія асобныя сродкі масавай інфармацыі. Зараз адчуванне, што яны проста ну, ці не разумеюць, што яны робяць, ці свядома жадаюць знішчыць журналістыку як з'яву проста ў Беларусі, таму што, ну, мне падаецца, што ўсе гэтыя справы, гэта як бы адна сістэма. І справа супраць Каці і Дашы, і справа супраць Кацярыны Барысевіч, і атака на прэс-клуб, гэта ўсё проста ось нейкая выглядае ці як сістэма, ці як нейкія панічныя неадэкватныя дзеянні проста. Яшчэ да прыходу на тэлеканал, Алесь, ведаю, што ты праходзіў фігурантам па крымінальнай справе, якая таксама была ў межах вось гэтага артыкула грубае парушэнне 342. Давай нагадаем гледачам, гэта досыць даўно ўжо было, больш за 12 гадоў, калі я не памыляюся. Да, гэта быў 2008 год. Я разам з сябрамі удзельнічаў у акцыі. Тады гэта была акцыя прадпрымальнікаў, ну і яшчэ было наша моладзевае крыло, якое выйшла з патрабаваннямі вяртання льгот для студэнтаў у той час, яшчэ гэта было актуальна. Вось. І таксама, да, я прайшоў па крымінальнай справе, як яшчэ 13 чалавек. Справа 14, так она называлася. Так, справу так і назвалі, справа 14. 342 артыкул, я быў апошнім, каго асудзілі, таму што ў той час я навучаўся за мяжою, і пакуль я быў ва універсітэце, проста мяне падалі ў вышук, і прыехаўшы ў Беларусь, я адразу патрапіў на Валадарку, дзе правёў, ну, каля 2 месяцаў, па-моему, можа, трошкі болей. Чым скончылася гэтая справа? Год хатняй хіміі. Вось, пракурор тады запатрабаваў, па-моему, для мяне 1,5 гады, але суддзя прызначыла год, і ў зале паседжання мяне вызвалілі. Ты тады разумеў, што гэта,
такі першы сігнал таго, што ты сутыкаешся з такой сапраўднай несправядлівасцю, якая існуе вот шмат гадоў у нашай краіне? Ці гэта было просто тады не было яшчэ асэнсавання гэтага? Асэнсаванне просто было ўжо даўно, тому што да гэтага я адседзеў за гэты ж марш 15 сотняў, да гэтага былі адміністратыўныя арышты, ну то бок ніякіх ілюзій не было, і калі шчыра, у той час я нават прагназаваў для сябе прысуд, які быў звязаны з рэальным пазбаўленнем волі, і то бок хатняя хімія успрымалася тады, як, скажем так, перамога, у прынцыпе, як яно і зараз, напэўна, успрымаецца ці будзе успрымацца ў большасці крымінальных справаў, якія зараз вядуцца. Ну, будзем шчырымі, што наўрад ці ёсць спадзяванне, што і па Кацінаму з Дашай дзелу, і па іншых будуць нейкія апраўдачыя прысуды. Аднак, калі ўсё ж такі будуць прысуды, якія мы, на жаль, усе з заміраннем сэрца чакаем бліжэйшым часам, чым яны могуць скончыцца, якія сцэнарыі вот зараз сярод калегаў вітаюць, і што ты думаеш на гэты конт? Які будуць прысуды? Ну, ёсць два варыянты. То бок, на мой погляд, калі у тых, хто кіруе краінай, там, ці ў сілавікоў, ці хто прымае гэтае рашэнне, ёсць хаця б нейкае зерне, я кажу, рацыянальнасці, яны мусяць зараз выйсці з гэтай сітуацыі з мінімальнымі для сябе стратамі, гэта даць, я не ведаю, штраф, ці паўгады хіміі, ці, ну, на крайняк, напэўна, год хіміі дзяўчынам, таму што, ну, паўтаруся, чакаць ад беларускага правасуддзя нейкіх апраўдаўчых прысудаў зусім не прыходзіцца. Але калі гэта нейкая прынцыповая для іх справа, калі яны сапраўды жадаюць проста вось ісці ва-банк і знішчаць все, што яны бачаць на сваім шляху, то... Спалюваць усе масты, як кажуць, так? Так, то цалкам магчыма рэальны тэрмін тады, і... Ну і чарговая спроба гандлявацца, але я не ведаю, хто зараз гатовы гандлявацца вось пасля таго, што адбылося ў жніўні. Хаця мы бачылі прыклад у 10-м годзе, што гэта фактычна так і адбылося, 10-11 год, калі ўлада набрала закладнікаў, а потым іх паціху прадавала ў Еўропе. Я спадзяюся, зараз да гэтага не дойдзе. Як, на твой погляд, гэта... Ну, вось, калі такі прысуд ўсё ж такі адбудзецца, як гэта можа паўплываць на працу мінскіх калегаў, перадусім тых калегаў, які ў Беларусі зараз працуюць? Горш, чым зараз ёсць, хіба ўжо і не стане, ведаеш, таму што я ведаю, што людзі кожны дзень выходзяць на працу ўжо з гэтым трывожным чемаданчыкам, як это называецца, збіраюць рэчы першай неабходнасці, збіраюць все, што можна будзе ўзяць з сабой на акрэсціна, у лепшым выпадку на акрэсціна, все, што можна на сябе апрануць. Гэта хіба проста хутчэй адаб'ецца на агульным стане журналістыкі, таму што мы бачым, што зараз Каця і Даша, літаральна праз тыдзень Кацярына Барысевіч, і калі гэта будуць нейкія вялікія прысуды, то гэта будзе яўны сігнал, таму што дзяржава не проста працягвае вайну з журналістыкай і з насельніцтва, яна пераходзіць проста ў гарачую стадыю. Алесь, ўсё ж такі, гледзячы на апошнія падзеі, мы бачым адначасова з гэтай хваляй рэпрэсій вялікую салідарнасць сярод беларускіх журналістаў, чаго раней, напэўна, не было. Калі ты заўважыш, калі раней судзілі нашых аператараў, журналістаў, не было такога ажыятажу, не было такога падтрымання, ці ўсё ж такі я памыляюсь? Не, салідарнасць яна заўсёды была, але проста... Зараз мы бачым такую яшчэ хвалю агульнай чалавечай салідарнасці, то бок беларусы зразумелі, што калі не мы, то ніхто, і таму зараз гэта вось хіба з новым узроўнем рэпрэсіяў і новы ўзровень салідарнасці. Я не магу сказаць, што раней там да нас на суд не прыходзілі, ці неяк не заўважалі, напрыклад, ціск на белсатаўцаў. Да, былі свае акалічнасці, што Белсат працуе у найцяжэйшых умовах увогуле з усіх СМІ, хіба якія зараз працуюць у Беларусі. І, ну, бывало такое, што выглядала, што ай штрафы, да? Ну, то бок мы самі спакойна некаторы час ставіліся да гэтых штрафаў. Абы не сотні, правда? Абы не сотні, да, то бок ужо і пераставалі хадзіць на гэтыя суды, ну, там, пішыце далей. Вось. Зараз мы бачым, што і грамадства, і журналісцкая супольнасць проста зразумела, што калі мы не возьмемся ў такую салідарную шчэпку, то
ну, нас просто по одному расцягаюць. Алесь, напрыканцы нашай размовы, што б ты хацеў сказаць Каце, Дашы і ўсім незалежным журналістам сёння? Ну, в першую чаргу Каці і Дашы я б, канешне, параіў утрымацца, захаваць пазітыў. Я веру, што хутка дзяўчынкі будуць з намі. Каце я абяцаю, што мы яшчэ зробім не адно інтэрв'ю, не адзін стрым, як мы планавалі. Ну і моцы нам усім, моцы дзяўчынкам, моцы іх родным у першую чаргу. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй, што прыйшоў Александр Баразенко. Алесь Баразенко наш журналіст, які доўгі час працаваў у Менску разам з Кацярынай Андрэевай, быў у нашай студыі Белсат. За гаспадарства прапаную паглядзець матэрыял Насты Каханович пра тое, як, з чаго ўсё ўвогуле пачыналася 15 лістапада вечар. Стрым з плошчы Пераменаў, дзе в прынцыпе пазней ўжо і былі пасля гэтага рэпартажу гістарычнага ў нейкім сэнсе затрыманыя нашыя калежанкі. Глядзім разам. Гісторыя плошчы Пераменаў пачынаецца 6 жніўня, калі Уладзіслаў Сакалоўскі і Кірыл Галанаў уключылі на дзяржаўным свяце культавую песню «Цоя». Праз некалькі дзён невядомыя намалююць у адным з двароў выявы хлопцаў. І штовечар для малюнка будуць збірацца менчукі. Тут ладзіліся канцэрты, выступы і майстар-класы. І улады ўвесь час зафарбоўвалі мурал. Жыхары упарта аднаўлялі малюнак. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы знаменитый двор, так называемый. На Червякова. Легендарный. Да. А у нас все на карандаше. Все в папочках. Акторы Купалаўскага тэатру не пажартавалі. Жыхары ды і сам двор сапраўды пад пільным наглядам сілавікоў. Аднаго з самых актыўных абаронцаў муралу, Сцяпана Латыпова, затрымалі 15 верасня ў ягоным двары. На дзяржаўным тэлебачанні яго абвінавацілі ў тым, што нібыта хацеў атруціць сілавікоў. Афіцыйна мужчыну высунулі абвінавачанні паводле артыкулу 293 крымінальнага кодексу «Удзел у масавых беспарадках». За некалькі дзён да свайго затрымання Степан гэтак говорил про свой двор. Каждый раз, когда я видел этих смеющихся людей, визжащих от счастья детей, незнакомых туристов, которые приходили сфотографироваться на этом уже ставшем знаменитом месте, я испытывал такую волну счастья, я испытывал такую волну гордости, что я имею отношение к этому месту. Іншага жыхара дому Романа Бандарэнку збілі да смерти. 11 лістапада ўвечары ён выйшаў у двор і зрабіў заўвагу невядомым, што зразалі вывешаныя жыхарамі бел-чырвона-белыя стужкі. Невядомыя збілі мужчыну і закінулі ў мікрааўтобус. На наступны дзень Роман Бандарэнка памёр у рэанімацыі, не прыходзячы ў прытомнасць. Некалькі дзён людзі ішлі на плошчу Пераменаў, каб ушанаваць памяць памерлага. 15 лістапада адбылася зачыстка мемарыялу. Спачатку сілавікі затрымалі людзей звонку, а потым рушылі па кватэрах навакольных дамоў. Кастусь быў адным з тых, каму пашчасціла схавацца ў кватэры аднаго з жыхароў. Там іх было 10 чалавек. Мы назіралі просто звонку, як ходзіць па іншым дамах і выводзіць адтуль людзей. Вось. Мы гэты момант неяк так пачакалі. Конечно, вядома, мы сидзелі ў цемры, каб просто як бяспека дадатковая, каб не свяціцца, што мы ёсць. У кватэры, адкуль вялі сваю трансляцыю нашай журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, выламалі дзверы. Дзяўчат затрымалі і адвезлі ў РУУС. Хлопец, які быў разам з журналісткамі ў аддзеле міліцыі, узгадывае, што яны паводзіліся спакойна. Сотрудники милиции с ними обращались так, более вежливо, даже как-то так... Хотя по-дружески, фамильярно, но было видно, что им это не очень приятно. И Катя, допустим, так, в такой очень манере, я не знаю, как это выразиться, то есть отшила милиционера одного. Вот. Ну и, в общем, какого-то дружественного диалога с ними не получилось. Плошча Пераменаў шмат перажыла. Адзін збіты і, прынамсі, 5 палітычных вязняў, затрыманых у выніку падзеяў у гэтым двары. Гэтак з вышыні цяпер выглядае культавы менскі двор. Ён дагэтуль застаецца пад пільным наглядам сілавікоў. Штодзень унізе дзяжурыць міліцыя. Цяпер тут ні стужак, ні графіці. Прынамсі, пакуль. Наста Каханович, Белсат.
Так выглядае цяпер плошча пераменаў ціха, спакойна і заўсёды пад наглядам. Тым часам працягваецца суд, апытваюць зараз другога сведку у гэтай справе. Пра гэта мы ведаем, атрымліваем такую інфармацыю з зале суда. А тым часам з намі на сувязі Галіна Лагацкая, якая ў верасні сядзела з Кацярынай на акрэсціна. Галіна, добрый дзень. Добрый день. Вы прысутнічалі сёння, мы вас бачылі пад судовай залей. Што вы пабачылі, што вы назіралі там сёння? Сёння ў судовай зале? Ну, я, калі ехала на судовое паседжанне, я уже ведала, что там не пускают людей. Сестра моя ранее приехала. И мне было даже цікаво поразмаўляць, там з ОНТ были корреспонденты, меня предупредила сестра. И я ехала даже поразмаўляць, вот мне было цікаво з імі поразмаўляць с этими БТшниками. Ну, але они были у зале. Я Катю давно веду, мне так падабаюцца і стрымы. Я так само была на площади перамен, колено здымала этот стрым. И потом, когда пришла до дому, меня-то не забрали в тот день. Узнала, что ее с квартиры, с оператором забрали. Я такой шок. Вообще жахливо. У нас на Украине. Я вот дудкую. Мороз крепчает и маразм крепчает. Спадарня Галіна, вось все ж таки нейкія ўражанні у вас засталіся. Прынамсі, вы назіралі вялікую колькасць людзей, якая у тым ліку вы не маглі патрапіць у гэтую залю. Чым гэта можаце у нейкім сэнсе патлумачыць, якія у вас? То, что мы не потрапили, это я лечу не так страшно. Во-первых, да, пандемия. Во-первых, да, пандемия. Они всегда могут сослаться на эту пандемию. Сколько пустили. По-любому все бы не попали. Людей, желающих было очень много и есть. И завтра придем и будем ходить. Сколько будет судового посещения, мы будем ходить. Мы даже рядом находимся с залом, и они чувствуют наше присутствие. Я думаю, и Катя, и вторую забыла, как зовут. Даша. Дарья. Даша. Все равно они чувствуют. Да, Даша, Дарья. Спадарня Галіна, у верасні на Акрэсці. Меня, когда судят... У верасні на Акрэсціна вы сидели разом с Кацярынай. Так. Расскажите, калі ласка, як это было. Я чамусь тады плакала. Ну, ее отпустили. Мне 7 суток дали, а ее отпустили на доработку с оператором. Вынесли такую постанову. Может, у нее голова болела, что-то она плакала. Она мне такая прихожуня, такая умница. Мне так она подобается. Я пыталась с ней поразмовлять, но она вообще была без настроя. Ну, скорее всего, она плакала, наверное, расстроилась, что вообще что такое творится. Я человек сумленный, адекватный, и я тоже вдруг расплачу от того, что действительно ничего срабить нельзя. Вот, неадекват, полнейший неадекват. Тым часам у Беларусі ёсць і застаюцца такія людзі, як вы, якія падтрымліваюць Кацярыну, якія падтрымліваюць Дашу, якія вось і сёння прыйшлі на гэты суд. Вось зараз вас глядзіць вельмі шмат беларусаў. Вось што вы ім можаце і хочаце сказаць, спадарня Галіна? Ой, хочу сказать. Особенно хочу сказать вот этим приверженцам Лукашенко. Давайте размовлять, давайте диалог вести. Мы же хотим мира. И вы, почему такое произошло? Я денно и ночно про это думаю. Почему такое? Что, как, непонятно. И вы за мир, и мы за... И они мне часто говорят, мне много знакомых, и даже родственник, брат, вот, приверженец Лукашенко. Они за то, не за Лукашенко, а против нас. Что если вот мы, не будет Лукашенко, будет война из-за нас. Давайте поговорим. Приглашаю всех на чашку чая. Вот сегодня ОМОНовцев и Тихушника приглашала на чашку чая. Да, я раздаю телефоны. Берут. Но, правда, не звонят. Не звонят. Ну, сегодня вот взял один Тихушник. Говорит, хорошо, позвоню. Вот было бы неплохо, чтобы за чашкой чая, дома, не на дворах, а дома. Я даже ОМОНовцев приглашаю. Давайте разговаривать, доверительные беседы вести. Вот я же могу каждое свое слово документально подтвердить, что фабрикация выборов произошла. Я с 2010 года хожу наблюдателем. Я тоже не верила, что у нас в такой степени такие нарушения. Я поспорила с подругой. Пошла наблюдать. Я говорю, да как же, ну вы же наблюдаете. Это же все просто. Ну, видно, что фальсифицируют. Да, я видел, что фальсифицируют и в наглую пишут, то не по факту цифры. И ничего зрабіць нельга.
Спадарня Галіна, вы таксама сидзелі на Акрэсціна. Распавядзіце, калі ласка, пра самое затрыманне. Чаму вы туды патрапілі, як гэта адбывалася? Ну, первый раз я потрапила, это просто смешно, потому что просила, чтобы не брали девочек возле костела. Трапила за то, что просила, чтобы их не брали. Меня не брали, даже говорили, отойдите, не мешайте. Тутбай выложил видео. Ну, забрали, я вот обжалую этих 7 суток, как бы ни за что. А в дальнейшем меня брали за марш пенсионеров, 15 суток отсидела, за женский марш, ну, там штраф был. И... ну все, да, все. Ну, мне как бы везет. Ко мне относятся уважительно, хорошо, узнают меня. Галина Ивановна, берегите себя, говорят работники Акрэсціна тюрьмы. Барановичек мне понравилось отношение милиции. Жодина грубостью я встретилась. Я грубость вообще не переношу. Если честно, если бы со мной грубо поступали и, не дай бог, меня бы ударили хотя бы один раз, я морально, может, даже бы этого бы не вынесла. Для меня это очень тяжело. Я не знаю, как другие это переносят, вот эти все издевательства, насилие, которое было в первые дни после выборов. Спадарня Галіна, ось яшчэ апрача Дар'і Чульцовай, Кацярыны Андрэевай за кратамі знаходзяцца іншыя журналісты, у тым ліку Кацярына Барысевіч, такая, якая з парталу Тутбай таксама асвятляла падзеі, звязаныя са смерцю Романа Бандарэнкі. Што б вы пажадалі гэтым дзеўчынам, гэтым зняволеным журналістам, ды і ўвогуле усім незалежным журналістам, якія спрабуюць данесці сапраўдную праўдзівую інфармацыю да ўсіх беларусаў? Что бы вы сказали всем нашим журналистам? Я повторю, бы вы хіба не чули. Ой, журналист, во-первых, низкий поклон Белсату. Я давно их многих ведаю. И вообще, вот, если коротко, как вообще нам, простым людям, жить, если журналистов, права нарушаются журналистов элементарно. Журналисты и себя не могут защитить, и не могут показать, не дают показывать правдивую информацию. Я вот пристаю БТшникам, переписку с ними веду. Возьмите у меня интервью. Почему вы не показываете правду? Вы же делаете хуже. Вы же хотите, чтобы не было митингов. Ну, если они покажут правду, то правда такая, что Лукашенко совершил уголовное деяние, сфальсифицировал вместе с ЦИК. Правда, конечно, такая. Я им так говорю, если не можете показать правду, увольняйте знак протеста. Они грязью поливают журналистов Белсата. Я говорю, давайте поговорим, я многих из них веду. В чем, что они там неправильно показывают? Они все правильно показывают. Я свидетель, что они правду показывают. Одну только правду и ничего, кроме правды. Сапраўды, гэта наша миссия. Сапраўды, гэта наша миссия. Галина Ивановна, я хочу сказать, что наши глядачи передают вам привитание, жадают вам моцнага здоровья. Вот так и пишут в комментариях. Галина Ивановна, здоровья вам. Так что передаем вам витание от наших глядачов. Дякую вам за эту невероятную подтримку. Бережите себе так само. Дзякуй вялікі і ўсяго найлепшага, жыві вечна. Спадарства, вы дасылаеце, працягваеце дасылаць ваши смс-паведамленні, адрасаваныя нашим зняволеным журналісткам. Дазволю зачытаць два смс-паведамлення, якія прыйшлі на наш редакцыйны нумар Viber. Дорогие вы наши Катя и Даша, мужайтесь, хотя мужеству вашему позавидуют многие мужчины. Беспредел и вопиющее беззаконие, которое творится в нашей стране, заслуживает особого правового внимания. Не падайте духом. Мы, жители Барановичей, с вами. Правда всегда побеждает ложь. Мы гордимся вами и любим вас. Будет праздник и на нашей улице. Держитесь. И еще одно поведомление. Девчонки, вы красивые, добрые, умные и смелые. Мы с вами в это непростое время. Правда на вашей стороне. Справедливость однажды одумается и вернется обратно. Мы вас любим, ценим, уважаем. Держитесь, не сдавайтесь. Победа будет за нами. Живе Беларусь. Дякую вам за ваши смс-паведамленні. Тым часам мы працягваем інфармаваць вас пра тое, як адбываецца вось гэты судовы пратэст, судзілішча, ну як можна гэта назваць, просто цяжка акрэсліваць ўсё тое, што адбываецца, судовая расправа, так, бо насамрэч зараз усе гэтыя паняткі ў нашай краіне вельмі перамяшаліся. Тым часам вось гэты працэс ідзе, апыталі ўжо другога сведку. Гэта жанчына, якая была ў гасцях у той самай кватэры, дзе
працавалі Кацярына і Даша. Гэта дзядзюлі Елена. Вось, яна прыехала да сваіх сяброў, вось акурат у гэты дом, у гэту кватэру, дзе працавалі Кацярына з Дашай. Яна там была ў гасцях прыкладна да 9-10 гадзіны. Бачыла, што дзяўчыны сапраўды ввялі здымкі ў гэтай кватэры, працавалі з балкона, але бачыла іх, але з імі не размаўляла. Тым часам мы маем таксама паведамленне пра тое, хто з'яўляецца памочнікам пракурора Фрунзенскага раёна Менска. Таксама гэта зараз дзяржаўны абвінаваўца па справе, надпісаў не забудзем на Пушкінскай. Гэта Касянчык Аліна Сергеевна. Вось маладая дзяўчына, і хіба што я думаю, што вось акурат гэтая дзяўчына, пра якую Андрэй пытаўся, што гэта за дзяўчына. Так што, магчыма, гэта яна, яе ўжо апазналі, так што мы ведаем, што гэта Касянчык Аліна Сергеевна, яна памочнік пракурора. Так што так выглядае сітуацыя на дадзены момант. Ну, яшчэ вось акурат сведчанні спадарні Алены дзядзюль про тое, што ўсе былі напалоханыя у гэты момант. Вечар 15 лістапада, дзеці гаспадары абвінавачаныя. Асобы, якія ўвайшлі ў кватэру, зацытую спадарню Алену, не назваліся. Да таго, як зайшлі, хвілін 20 стукалі ў дзверы. Змейсер, то бок гаспадар кватэры, сказаў, што адчыняць не будзе. Усе былі напалоханыя, дзеці гаспадары абвінавачаныя. З іншых слоў, Кацярына Андрэева папрасіла зрабіць званок за яе тэлефону, бо тэлефон журналісткі не працаваў, пра што была размова, сведка не чула. Ну а што ж, спадарства, мы заклікаем і надалей вас дасылаць нам ваши СМС-поведомления. Есть свежее поведомление. Смотрим вас всех всей семьей. Дякую вам за то, что застаетесь с нами. Для тех, кто только теперь долучился до нашей видеотрансляции, пропонуем еще один видеоматериал, который мы уже показывали крышечку ранее. Это слово подтримки нашим девчинам от варшавской редакции Белсату. Калі ласка, вашей увазе. Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе цяпер дзясяткі тысяч людзей ідуць у бок палацу Незалежнасці. Дождь идет, бумажка размокла, и он пытается, короче, эту повестку оторвать, она не рвется. Он такой: ох, этот дождь. Я такая стою. Просто начинаю, я улыбалась, ну, просто очень сильно хотела засмеяться, если честно. Вот, ну, короче, оторвала все, и я пошла дальше по своим делам. Дорогие Катя и Даша, я шчыра ганаруся тым, што працую ў адной рэдакцыі з такімі прафесіяналамі, з такімі мужнымі дзяўчынамі, як вы. Я абсалютна перакананы, што ўся ваша справа да першай, да апошняй літары сфабрыкаваная, але маю надзею на тое, што камусьці хопіць розуму не раздуваць гэтую пустую справу да памераў, не ведаю, сусвету і рабіць з гэта такую фатальную памылку. Таму вельмі спадзяюся, што неўзабаве вы ўжо будзеце на свабодзе, мы зможам з вами пабачыцца і адсвяткаваць гэта. Жыве Беларусь! Даша і Катя, я аптыміст, я веру, што мы пабачымся ўсе разам неўзабаве, збяремся рэдакцыяй, збяремся нашай камандай. Вашых матэрыялаў чакае глядач, вашых матэрыялаў чакае рэдакцыя, таму да сустрэчы. Як вядома, самы цёмны час перад світаннем. Няма нічога мацнейшага за праўду. І таму, колькі б не пыжыліся ўсе гэтыя прыслугачы цемры, іх усіх чакае адно ганебны скон. Ну а вас чакае свабода, вашыя блізкія і вся Беларусь. Трымайцеся, мы ўсе разам з вами. Спадзяюся, што ў хуткім часе мы пабачымся, абдымемся і забудзем пра гэтыя страшныя часы. Дзякую вам вялікі за вашу працу. Жыве Беларусь! Катя і Даша, ведаеце, вы прыклад для ўсіх нас, для ўсіх журналістаў. І тыя, хто цяпер чыніць беспредел над вамі і ўвогуле над усім нашым беларускім народам, не вартыя і пальца на вашай руцэ. І Катя, ведаеш, я вельмі чакаю то, што мы разам з табой ужо ў хуткім часе правядзем самы маднейшы стрым з дома ўраду, з даху дома ўраду, калі там будуць уздымаць бел-чырвона-белы сцяг. Цяпер кожны з нас штодня робіць выбар паміж лёгкім і правільным. Катя і Даша зрабілі правільны выбар. Яны здабывалі праўдзівую інфармацыю для ўсіх нас і за гэта апынуліся за кратамі. Высокі суд, а які выбар зробіце вы?
Як казала Катя, казаць праўду лёгка. І мы далей будзем казаць праўду. Чаго б гэта не каштавала. Белсат ніколі не спыніцца. Мы заўсёды будзем казаць праўду для нашых гледачоў. І вельмі спадзяюся, што вельмі хутка мы прывітаем вас на волі. Амаль 3 месяцы наши журналісткі застаюцца за кратамі спадарства, бо працавалі дзеля распаўсюду свабоднай незалежнай інфармацыі. Але незалежная інфармацыя з'яўляецца штодня ў нашым эфіры. Дзяўчыны ўжо перамаглі, а Белсат жыў, жыве і будзе жыць. Мы ўсе разам пераможам. Так, сапраўды, вельмі хочацца. Мы маем такую надзею ў нашых сэрцах. Перадаем нашу добрую энергію для дзяўчат. Вельмі спадзяемся, што гэтае кола ганебнае, хлусні, ганьбы, прыніжэнняў будзе сёння разарванае. Аднак так ці інакш, калі не сёння, то ў самы бліжэйшы час спадарства апошнія навіны пра тое, як праходзіць гэты суд. Партал Тутбай паведамляе, што прокурор больш за 10 хвілін зачытвала, у чым жа абвінавачваюцца журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. У абвінавачанні указывается, что у живом эфире, цитата, «путем озвучивания информации они осуществили сбор активных участников, грубо нарушающих общественный порядок, с целью создания массовости для возможности противостояния действиям сотрудников правоохранительных действий». Ну, вось так, то бок, калі ты паведамляеш пра нейкую інфармацыю, то ты асушчаствляеш збор. Ну, гэта гучыць проста нелагічна, касмічна, камічна. Бо дзяўчыны проста назіралі за тым, бо сапраўды, што робяць журналісты, яны нікога да нічога не прызываюцца. Сапраўдныя журналісты назіраюць і паведамляюць пра тое, што адбываецца. Тым часам... Паводле следчых, я хацеў бы дадаць, Аліна, выбачаюся, Кацярына Андрэева давала положительную оценку происходящим событиям. Таким образом, призывала к несанкционированным мероприятиям и тем самым организовала действия, грубо нарушающие общественный порядок. Дзяўчыны свою вину не признаюць. Так, гэта вельмі важна. Я яшчэ дадам да паказанняў другой сведкі, якая паведаміла на судзе, што не чула ніякіх заклікаў ад журналістак Белсату, але падчас працэсу прокурор папрасіла суддзю зрабіць заўвагу мужчынам у касцюмах, бо іхныя размовы перашкаджаюць судовому паседжанню. Мужчыны ў касцюмах аказаліся дыпламатамі з прадстаўніцтва Еўразвязу. Адзін з іх перакладчык для дыпламата, які прысутнічае на працэсе. Гэта значыць, нельга перакладаць, так я разумею, удакладніў вось гэты перакладчык. А тым часам здымачная група АНТ пакінула судовую залю. Назнімалі ўжо ўсяго, чаго трэба ім было даздымаць, усё астатняе зробіць прапаганда. Крычалі, ім ганьба, дапыталіся, што вы сёння нам покажется. Маці Кацярына Андрэевай выйшла з залі ў прыбіральні, але назад яе не пусцілі. Яшчэ зачытаю вам, шаноўнае спадарства, словы мамы Дашы Чульцовай, спадарыні Наталлі, якая ўпершыню за вось гэты 86 дзён пабачыла сваю дачку, бо мы ўвесь час перапісваемся, кепска атрымалася першы час, увесь час плакала, вочы балелі, але пазней хлопчык з Менску звярнуўся да мяне, прапанаваў дапамагчы, і мне неяк лёгка на душы стала. Я сябе рыхтую да горшага, просто хочацца падысці, абняць і маўчаць. Такія словы, і нам вельмі б хацелася абняць нашых калежанак і сапраўды проста памаўчаць. А ваше паведамленне таксама, я думаю, будуць саграваць сэрца і душу нашым дзеўчынам, хоць яны, магчыма, і не пачуюць гэтае слово, аднак адчуюць тую атмасферу і тую цеплыню, якая сыходзіць ад вас, шаноўныя гледачы. Дазволю дачытаць два такіх смс-паведамлення. Спадарыня Галина піша: «Девчонки, держитесь. Пенсионеры Минска вместе со всей синеокой Беларусью молимся за вас и желаем вам выстоять, ведь вы самые-самые лучшие. Белсату респект и уважуха за работу». Дякую вам вялікі. І яшчэ одно паведамленне з далёкай Исландии. «Добрый день. Пишу вам из Исландии, слежу за событиями в Беларуси, сопереживаю вашей борьбе. Катерина и другие арестованные заслуживают наивысшего уважения. Все прогрессивное человечество желает вам победы. Время Лукашенок и Путиных приходит к концу. Живе Беларусь. Слава героям». Ось такие слова. Падтрыманне.
Сапраўды так, а я толькі яшчэ дадам, што ў гэтым самым судзе, дзе судзяць нашых сябровак, нашых супрацоўніц тэлеканалу Белсат, побач ідзе іншае судовае паседжанне, дзе судзяць аднаго з актывістаў штабу Бабарыкі, то бок вось гэты канвеер судовы не спыняецца, а сёння таксама ў Менску на 4 гады асудзілі 30-гадовага Арцёма Саўчука, які падчас пратэстаў перасунуў вазкі ад крамы на дарогу. То бок, на жаль, досыць моцныя абвінавачванні, досыць моцныя вырыкі ідуць апошнімі днямі, што ад гэтага на сэрцы становіцца вельмі трывожна. Тым часам мы б хацелі вам расказаць пра то, якая Кацярына, якая яна журналістка. Яна вельмі шчырая асоба, вельмі энергічная. І як кажа ейны муж Ігар Іляш, ён кажа, што яна проста апантаная. Сапраўды гэта чалавек, які мае фонтан пазітыўнай энергіі, якая абсалютна бесстрашная, якая вельмі шчырая, за што яе і палюбілі нашыя гледачы. Сама яна казала пра тое, што я буду шчаслівая незалежна ад прысуду, бо сумленне маё чыстае, а казаць праўду лёгка і прыемна. Працягне тэму Галіна Абакончык. Ігар Ільяш – журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Чакае жонку з турмы ўжо 3 месяцы. Напярэдадні суда яна перадала тэкст заявы, у якой пазначыла сваё журналісцкае і жыццёвае крэда. Казаць праўду лёгка і прыемна. Гэты пераслед незаконны, Цемрашалінскі не зламаў яе, не прымусіў яе адмовіцца ад сваіх прынцыпаў і не зламаў яе жыццё, бо яна ўсё роўна будзе шчаслівая, як яна кажа, а вось шкадаваць трэба тых людзей, якія страцілі сваё сумленне і якія удзельнічаюць у гэтым злачынстве, пераследуюць невінаватых людзей. Кацярыну Андрэеву затрымалі разам з каляжанкай Дар'яй Чульцовай 15 лістапада ў доме двара пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі ды знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюх звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Напярэдадні суда кіраўніцтва Белсату выступіла з адмысловай заявай. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Рамана Бандарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Пераможцу відаць на старце. Гэтая прымаўка як найбольш пасуе Кацярыне Андрэевай. Журналістка заявіла пра сваю здольнасць да пісьмовай творчасці яшчэ ў раннім дзяцінстве. В 4 года она научилась писать, и удивительно, что такой маленький ребенок совсем начинает вот свой стих с такими словами: «Родной страны мне не забыть, родной страны мне не забыть, где дочку надо будет мне родить» и так далее. За ўдзел і перамогі ў творчых конкурсах у доме застаюцца шматлікія ўзнагароды, а таксама першыя газетныя публікацыі. Кацярына Андрэева сталася журналісткай у 3-м пакаленні. Прабабуля з прадзядулем і дзядуля Кацярыны таксама былі журналістамі. Адчуваю за наше журналісцкае пакаленне нейкую нейкі сорам, што мы не дамагліся таго сваім удзелам, каб у нас у краіне нешта змянілася па-сапраўднаму. Вось. І у нас залей такога больш выбара няма, як не стаць роўнымі Каць. У свае 27 гадоў Кацярына Андрэева разам з мужам Ігорам Ільяшом стала аўтаркай кнігі «Беларускі Донбас». Першае даследаванне пра ўдзел беларусаў у расійска-украінскай вайне. Праваабарончая супольнасць прызнала яе журналісткай года, а Белсат назваў тэлевізійнай асобай года. Журналістку ведаюць і любяць гледачы, а таксама сукамерніцы, з якімі Кацярына адбывала адміністратыўнае зняволенне. Мы з ёй там былі знаёмы толькі там колькі, зусім часу там мала прайшло. І яна патэлефанавала, як ты, як справы. Пыталася пра працу маю, у мяне там праблема была, можа табе з чымсьці дапамагчы. Так, і на дзень народзіны ў яе такая: я скасавала ўсе свае сустрэчы, я толькі вас, дзяўчыны, запросила. Она нам очень тогда помогла тоже и морально, вот в этом плане. И
Потом мы тоже много раз встречались. Так получилось, что мы за вот эти буквально пару дней мы пробыли вместе, мы очень сдружились. Вот. Ну и после того, как вышли, мы тоже как могли встречались и поддерживали друг друга. Паводле крымінальнай справы Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, выконваючы працу журналістаў, перашкодзілі працы грамадскага транспарту. Нібыта былі спынены 19 маршрутаў аўтобусаў, тралейбусаў і трамваяў. Частка першая артыкулу 342 крымінальнага кодексу, паводле якога пераследуюць журналістак, прадугледжвае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Не робім ніякіх прагнозаў, бо відавочны характар справы. Што калі б гэта было пытанне выключна права, законнасці, то не было б, в прынцыпе, гэтага суду. То калі б нават нейкі следчы і прыдумаў распачаць такую справу, то яго проста звольнілі б як мінімум пасля гэтага, як чалавека, які не адпавядае прафесійным стандартам. Вось. А тое, што справа дайшла до суда, тое, што амаль 3 месяца Каця і Даша знаходзяцца за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што, конечно, справа мае палітычны характар. Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да міжнароднай супольнасці з просьбаю аб салідарнасці і падтрыманні зняволеных журналістак. Ветэраны беларускай журналістыкі ды рэдактары незалежных медыяў выступілі з заявай спыніць тупую сілу беззаконня. А брытанская праабарончая арганізацыя за свабоду СМІ артыкул 19 выступіла з заклікам спыніць пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Журналістаў закрываюць за тое, што яны выконвалі сваю працу. А між іншым, журналісцкая праца ёсць не толькі свабода выказвання, не толькі фундаментальнае права, а гэта яшчэ і паказальнік сітуацыі з правамі чалавека наогул. І калі журналістаў за гэта забіраюць, значыць, гэта паказвае, якая ступень абароны правоў чалавека ў краіне цяпер. Акрамя Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, паводле крымінальнага пераследу ў зняволенні застаюцца яшчэ 7 незалежных журналістаў. Тым часам працягваецца суд. Мы ведаем, што ўжо дапыталі трэцюю сведку. Гэта спадарыня Мароз, якая пражывае ў кватэры на 14-м паверсе. Яна казала, што ёй патэлефанавалі і папрасілі паздымаць кватэры. Яна дазволіла, казала, што на плошчу пераменаў прыходзілі людзі, складвалі кветкі, ставілі лампадкі, папраўлялі венкі. Беспарадкаў не бачыла. Яна бачыла, як дзяўчыны вялі стрым, штосьці казалі, але што не чула, бо не назірала за імі. Вось такія сведчанне адной са сведак, гэта гаспадарыня кватэры, якая впусціла нашых дзяўчын дзеля таго, каб яны маглі працаваць. Вось, на пытанне, ці была на журналістках камізэлька прэса, ці нешта іншае, што пацвярджае іх прыналежнасць да СМІ, сведка адказала, што акрамя камеры і махнатнага чорнага мікрафону больш нічога не памятае. Тым часам мы распавядалі вам пра тое, што маці Каці Андрэевай выйшла ў прыбіральню, яе не хацелі пускаць у суд, але пасля невялічкай спрэчкі з міліцыянтам, які ахоўваў дзверы, маці Кацярыны Андрэевай ўсё ж пусцілі назад на паседжанне. Вось такія апошнія навіны з судовай залі. Вельмі шмат сёння журналістаў прыйшлі падтрымаць нашых дзеўчын. Адна з іх, Тацяна Каліноўская, падзялілася ўражаннямі ад судовага паседжання з Белсатом. Давайте послухаем. Потом выступила дама, которая была в гостях в этот момент, когда Катерина вела там стрим. Она ничего, ухитрилась ничего не сказать. Вот. Но сейчас пришла хозяйка квартиры. Вот. Ну, я понимаю, что после обеда свидетелем пойдет Игорь. То есть они сначала хотят допрашивать свидетелей, а уже потом смотреть это видео. Ну, пока допрос свидетелей ничего интересного не вызвал. Как они Хорошо. И какая атмосфера в зале, да. Атмосфера хорошая. Вывели какого-то психа, но вообще атмосфера хорошая. Да, это был псих. Як много людей там? Людей немного. А что, скажите, пожалуйста, а кто там из прессы? Ну, я думаю, что там достаточно прессы.
Дастаткова прэсы, сцвярджае сведка, якая была ў судзе, гэта журналістка Тацяна Каліноўская. Ну, дзякуючы таму, што журналісты ўсё ж такі там прысутнічаюць, мы маем хоць нейкую інфармацыю пра тое, што адбываецца зараз у судовай зале. Бачым, што дапытваюць сведкаў. І як мяркуе спадарня Тацяна, вельмі хутка наступным сведкам можа быць Ігар Іляш, муж Кацярыны Андрэевай, таксама журналіста. Зараз вы бачыце жывую карцінку з калідору каля залі суда. Бачыце, што шмат хто сядзіць у тэлефонах, відаць, сочыць і таксама збірае навіны, тыя навіны, якія выходзяць з-за гэтых вось жоўтых дзвяроў, якія ахоўваюць міліцыянты. Ну, а тым часам спадарства, апрача вось вялізнай колькасці падтрымання, мы, канешне, мусім узгадаць пра тое, што і сёлета і летась салідарнасць з журналістамі, напэўна, дасягнула найвышэй свае кропкі, хаця яна заўсёды была, і журналісты іншых незалежных выданняў выказваюць словы падтрымкі нашым дзеўчынам. Давайте послухаем разом. В первую очередь мне бы хотелось сказать спасибо Кате и Даше за их преданность профессии, потому что, несмотря на репрессии, несмотря на наверняка страх, они делали свою работу, делали важную работу, и именно из-за этого оказались там, где они сейчас. Дзяўчаты, гэтае ганебнае цемарашальства скончыцца. Добро і праўда перамогуць, а ў турме будуць сядзець сапраўдныя злодзеі, а не вы. Ганарымся вамі. Абдымаю. Катя и Даша, мне здаецца, што ў вашых асобах судзяць усю беларускую незалежную журналістыку, і суд над вами – гэта суд за права працаваць, суд за права асвятляць падзеі, суд за права журналістаў быць у цэнтры падзеяў. Я думаю, што гэта будзе паказальнае судзілішча, мэты якога запалохаць журналістаў. Але ў тых, хто сёння зараз прыкрываецца імем закона, нічога не атрымаецца. Таму што ні Кацярына, ні Дар'я, ні вы, ні я, ні іншыя нашы калегі, мне здаецца, ўжо не баяцца. І чым мацней ціск на нас, тым мацней адваротны эфект. Мы працавалі, працуем і будзем працаваць згодна са стандартамі нашай профессии, як бы это кому не заминало. В принципе, журналистика – это не самая выгодная тема, которая есть в Беларуси, поэтому в нее идут люди идейные, вдохновенные и творческие. И хотя бы из этого я могу уже им респектовать. И, понятное дело, поддерживать их, потому что они несправедливо страдают. Я очень надеюсь, что все будет хорошо, и желаю им сил. Дар'я і Кацярына, вы сапраўдныя гераіні, выдатныя журналісткі, і наперадзе вас чакае яшчэ мноства прэмій, прызнання і, самае галоўнае, шмат крутых падзеяў, пра якія вы абавязкова распавядзеце. Мы ўсе верым, што праўда пераможа, і вы будзеце на волі. Пачынайце пісаць кнігу пра тое, што адбываецца з усімі намі, і яна абавязкова стане сусветным бестселерам. Тым часам міжнародная журналісцкая арганізацыя, міжнародная федэрацыя журналістаў патрабуе вызвалень Кацярыны Андрэевай, Дар'і Чульцовай і заклікае калег да салідарнасці. Мы бачым, што заклікаць не трэба. Сапраўды гэтую салідарнасць можна пачуць і пабачыць вось на гэтых здымках. Я вам нагадаю, што гэта прямая трансляцыя з калідора перад залей, дзе адбываецца судовае паседжанне. Фрунзенскі раённы суд горада Менск, дзе адбываецца сёння судовая расправа над нашымі калежанкамі, якіх абвінавачваюць па сумна вядомым артыкуле 342. Гэта дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Тым часам за кратамі паводле крымінальных абвінавачванняў застаюцца ажно можа, крымінальных, паводле розных абвінавачанняў, але ім пагражаюць крымінальныя тэрміны, застаюцца ажно 9 нашых калегаў. Каго з журналістаў працягваюць трымаць за кратамі і за што іх затрымалі, у якім стане гэтая праца іхная зараз, мы вам раскажам у матэрыяле, але толькі хочам яшчэ раз падкрэсліць, што 2020 год быў абсалютна рэкордным годам, калі падлічыць усе затрыманні журналістаў. Так, агулам па падліках Беларускай асацыяцыі журналістаў незалежныя журналісты
цягам перадвыбарчай і паслявыбарчай часу правялі за кратамі ажно 1200 сотняў, больш за 1200 сотняў былі пакараны вялізныя сумы штрафаў. Як бачым, десяткі ўжо журналістаў праходзяць па крымінальных справах. Ну а якім чынам гэта ўсё адбывалася, як гэта зараз выглядае, матэрыял Кірыла Смяглікава, калі ласка, вашай увазе. Мінулы 2020 год быў самы паказальны ў рэпрэсіях у бок журналістаў, якія асвятлялі падзеі ў краіне. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў за апошнія 13 месяцаў зафіксавалі 480 затрыманняў журналістаў, 97 фактаў адміністратыўных арыштаў і як мінімум 62 выпадкі фізічнага гвалту. Цяпер за кратамі адразу 9 журналістаў, сярод іх дзве нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Іх затрымалі 5 лістапада за стрым, падчас якога яны показалі жорсткі разгон акцыі памяці Рамана Бандарэнкі і разбурэнне сілавікамі народнага мемарыялу на плошчы Пераменаў. Спачатку Кацю і Дашу абвінавацілі ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі пратэсту, а ўжо 20 лістапада ім выставілі абвінавачванне за нібыта арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Журналісткі сваёй віны не прызналі, а Кацярына адмовілася даваць паказанні. А на адваротным баку у вас надпіс «Покажите нашим гледачам». Кукуха едь. Трэці месяц у СІЗА застаецца журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч. Яе затрымалі 19 лістапада і выставілі абвінавачванне за разгалошванне медычнай таямніцы, якое пацягнула цяжкія наступствы. Падставаю зрабіўся апублікаваны 13 лістапада артыкул, у якім гаварылася, што ў крыві Рамана Бандарэнкі не было алкаголю, што цалкам разыходзіцца з версіяй следчага камітэту і Лукашэнкі. У СІЗА застаецца і Юлія Слуцкая. Заснавальніцу прэс-клубу затрымалі ў аэрапорце 22 снежня, калі яна вярталася з адпачынку ў Менск. 31 снежня яе абвінавацілі ў нявыплаце падаткаў у асабліва буйным памеры. Аднак не паказалі дакументаў, якія пацвярджаюць сумы недаплачаных падаткаў. Не былі агучаны і падставы, паводле якіх прэс-клуб павінен быў выплаціць падаткі ў большым аб'ёме. Таксама вядома, што справа звязаная з праектам стварэння грамадскага тэлебачання. У межах гэтай жа справы таксама за кратамі застаецца праграмная дырэктарка прэс-клубу Алла Шарко. 22 снежня сілавікі прыйшлі ў ейную кватэру з ператрусам, пасля чаго адвезлі жанчыну на допыт у дэпартамент фінансавых расследаванняў. Як і іншых у справе прэс-клубу, яе вінаваціць у няўплаце падаткаў. Паводле гэтай жа справы з 22 снежня за кратамі ўтрымліваецца фінансавы дырэктар прэс-клубу Сергей Альшэўскі, аператар Пятро Слуцкі, сын Юліі Слуцкай, а таксама журналістка Ксенія Луцкіна. Яе, як і іншых, затрымалі 22 снежня. Бацька Ксеніі паведаміў Беларускай асацыяцыі журналістаў, што дома ў жанчыны прайшоў ператрус, канфіскавалі камп'ютар, тэлефоны, флешкі. Луцкіна працавала ў Белтэлерадыёкампаніі. Пасля выбараў прэзідэнта ў жніўні далучылася да страйку работнікаў, а затым звольнілася. Яна таксама праходзіць у межах справы прэс-клубу. Яе вінавацяць у дапамозе ва ўхіленні ад аплаты падаткаў. З 12 студзеня за кратамі застаецца журналіст Андрэй Аляксандраў. Амаль сотні сваякі і калегі не маглі яго знайсці. Пасля стала вядома, што яго затрымалі як падазраванага ў крымінальнай справе аб масавых беспарадках. Пакуль вядома, што ён у ізалятары на Акрэсціна. Это журналісты, якія праходзяць па крымінальных справах, аднак варта памятаць, шановныя гледачы, што за кратамі застаюцца і блогеры, якія таксама выконвалі функцыі журналістаў, распаўсюджвалі інфармацыю, шукалі і асвятлялі самыя вострыя, самыя балючыя для ўладаў пытанні, праблемы, якімі займаемся і мы ў тым ліку гаспадарства. Это Ігор Лосік, паліткансультант Радыё Свабода і адміністратар тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу», а таксама Сергей Петрухін і Александр Кабанаў, народныя рэпарцёры з Берасцейшчыны. Тым часам Павел Спірын, таксама блогер, атрымаў за 2 фільмы 4,5 гады калоніі. Уявіце сабе, 4,5 гады калоніі. Гэта проста вялікі адрэзак жыцця. І вось Менскі гарадскі суд менавіта такі вырак абвесціў Павлу Спірыну. Блогер на сваім ютуб-канале крытыкаваў улада, яго абвінавацілі ў тым, што ён распальвае сацыяльную варожасць. Пра справу Павла Спірына распавядзе. Я б яшчэ хацеў бы дадаць одну заўвагу, выбачаюся, Аліна. Павел Спірын яшчэ вядомы тым, што ён вылучаўся на прэзідэнцкія выбары ў мінулым годзе, аднак Цэнтральная выбарчая камісія на чале са спадарняй Ярмошынай не зарэгістравала Спірына, і ўвесь гэты час блогер асвятляў вострыя, балючыя праблемы ў грамадстве. Ну тады мы ўжо мусім узгадаць хіба што, калі ўжо кажам пра блогераў, і Сергея Ціхановскага, які таксама распачаў сваю палітычную
палітычную кар'еру як Безумоўна. блогер і зараз знаходзіцца таксама за кратамі. Вось тым часам мы вернемся все ж таки да справы Паўла Спірына і пакажам вам зараз матэрыял нашай сяброўкі, нашай калежанкі Ольгі Гоманавай пра ягоную справу, каментары ягоных сваякоў, блізкіх пра ўвесь гэты прысуд. 4,5 гады калоніі агульнага рэжыма такі вырак вынес сёння Менскі гарадскі суд Паўлу Спірыну. Блогера прызналі вінаватым у распальванні сацыяльнай варожасці. Нагодаю для ўзбуджэння крымінальнай справы сталі 2 фільмы на YouTube-канале Спірына, у якіх ён крытыкуе праваахоўную сістэму і органы дзяржаўнай улады Беларусі. Куча людзей, якія выехалі за межы Беларусі, будуць рабіць гэтыя ролікі і не будуць думаць пра нейкую самацэнзуру і будуць пляжыць і гэтую міліцыю, пракуратуру, калі ёсць за што. Нічога гэта не вырашае, але ім патрэбна ўсё роўна, каб гэты страх, каб яго рэпосцілі мы так ці інакш, каб людзі вялі нейкую самацэнзуру, каб пратэст сышоў з вуліцы, хаця б у курылку. Яны ведаюць, што ён не сышоў нікуды. Фільм «Спірына. Грань» пра наркатрафік у Беларусі ўлічылі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Яму таксама выставілі абвінавачванне за ролік «Жудасная таямніца генпракурора Беларусі. Карт-бланш на садызм». Дзяржаўная сацыяльна-псіхалагічная экспертыза выявіла варожыя устаноўкі ў відэа. Суд жа заклікаў не звяртаць увагі на даследаванне незалежнага спецыяліста, які ніякай варожасці ў фільмах не ўбачыў. В материалах дела нету текстового содержания роликов. А эксперты сказали на основании текста. Но это же вранье, это же обман. Это же обман, чистый обман. Это статья 402 Уголовного кодекса «Дача заведомо ложных показаний». Падчас апошняй прэзідэнцкай кампаніі блогер заявіў пра намер балатавацца на прэзідэнцтва, але цэнтр выбаркам не зарэгістраваў ягонай ініцыятыўнай групы. Кто был сегодня, видел его фильм этот «Грани». Нету там ничего, что ему бы вот сегодня рисовало. Просто это страх властей, что они могут. Когда-нибудь все-таки, наверное, придет к нам справедливость какая-то, и я думаю, что правда восторжествует. На суде Павел сказал, что для своей краины хочет только добра, а ягоныя відэа – это просто критика. Все ходим под Богом, Бог все видит. Вот. Все будет. Как... Главное, справедливость восторжествует как-то, я не знаю. Если разум есть у людей, то должны ж понять. Тацяна Спірына кажа, што галоўнае, каб сын усё гэта вытрымаў. Ольга Гоманова, Белсад. Шановне господарство, ось у гэтых хвілін акурат распачаўся перапынак у судовым паседжанні. Мы будзем уже маем магчымасць паказаць вам карцінку. На жаль, дзверы зачыніліся, але некаторыя людзі выйшлі з судовай залі. Мы будзем спрабаваць знайсці сведкаў тых людзей, які былі ў зале, з імі паразмаўляць, але нам патрэбна для гэтага яшчэ некалькі хвілінаў. Ну, а пакуль што, господарства, прапануем вам глянуць ролик салідарнасці нашых калегаў менскіх і рэгіянальных з нашымі дзеўчынамі. Яны таксама выказваюць словы падтрымкі Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай. Я нагадаю, што наше тэлебачанне, яно працуе, скажем, як бы на 2 дамы. Так, у нас ёсць офіс у Варшаве, дзе мы ў бяспецы, вось тут можам весці для вас стрымы. А ёсць людзі, якія працуюць у Беларусі сапраўды, дзеля праўды кожны дзень. Рызыкуюць сваёй свабодай, жыццём, здароўем. Вось, таму менавіта іхнае падтрыманне, я думаю, хіба найбольш каштоўнае, калі можна тут нейкую градацыю вводзіць і параўноўваць. Што бы ни адбывалася ў Беларусі, наша задача гэта паказваць, і за гэта Кацю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца. 15 лістапада яны былі на плошчы пераменаў і распавядалі тое, за чым назіралі. Яны нікога не заклікалі да гвалту, яны не правакавалі людзей на сутычкі з сілавікамі. Катя і Даша – закладнікі рэжыму. Яны сядзяць за праўду. Это просто показальная акция для того, каб спужаць нас за тое, што мы робім сваю работу. Даша і Катя амаль 3 месяцы знаходзяцца ў зняволенні. Сёння на іх месцы ў любы момант магу апынуцца я. І я. І я. Кожны з нас. Усе мы. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Мы ведаем, што яны ні ў чым не вінаваты. Катя і Даша абавязкова выйдуць. Зробіць яшчэ не адзін рэпартаж. Катя і Даша, на жаль, вы не пабачыце гэты ролик, але адчуйце наш заклік сэрцам. Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю.
Я ганарусь вами, девчата, и жадаю вам здоровья, счастья. И лечу, что Господь Бог все ж таки вознаградит вас за ваши покуты. Чекаем на воле. Чакаем і мы на волі наших каляжанак. Калі гэта не адбудзецца сёння, то меркавана мы вельмі чакаем іх у самым бліжэйшым часе. А пакуль перапынак, паспрабуем з Алінай падвесці вынікі першых гадзінаў гэтай судовай расправы над нашымі каляжанкамі. Якая адбываецца ў судзе Фрунзенскага району горада Менску, дзе ідзе працэс над журналісткамі нашага тэлеканалу Кацярыны Андрэевай, Дар'і Чульцовай, якіх вінавацяць паводле часткі першай артыкулу 342 крымінальнага кодексу арганізацыі рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Дзяўчынам пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Справу разглядае суддзя Наталья Бузук, і вось да перапынку апыталі 3 сведкаў. Мы вам ужо расказвалі прыкладна вось змест іхных сведчанняў. Зараз ведаем пра тое, што раз пачаўся перапынак, мы паспрабуем сабраць болей інфармацыі пра тое, што было на судзе. Хутчэй за ўсё, пасля перапынку таксама працягнуць апытанне сведку. Адным са сведкаў з'яўляецца Ігор Іляш. Гэта муж Кацярыны Андрэевай, нашай журналісткі. З Ігорам мы ўжо сёння размаўлялі. Але думаю, што калі будзе магчымасць, звяжемся з ім яшчэ пасля таго, як ён дасць свае паказанні ў суде. Ну і спадарства, хочу нагадаць, што сёння на Белсаце роўна а 20:00 студыя Белсат адмыслова будзе асвятляць сённяшнюю судовае паседжанне над Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Таму, калі ласка, усе самыя апошнія падрабязнасці вечарам. Ну а пакуль мы падводзім вынікі першых гадзінаў гэтага паседжання. Нагадаю, што прокурор больш за 10 хвілін зачытвала абвінавачанні ў справе журналістак. Указваецца ў гэтым абвінавачанні, што праз агучванне інфармацыі яны ажыццявілі збор актыўных удзельнікаў, якія груба парушаюць грамадскі парадак з мэтай стварэння масавасці для магчымасці супрацьстаяння дзеянням супрацоўнікаў праваахоўных дзеянняў. На думку следства, Кацярына Андрэева давала станоўчую ацэнку падзеям, якія адбываліся. Такім чынам заклікала да несанкцыянаваных мерапрыемстваў, тым самым арганізавала дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Самыя дзяўчыны сваёй віны не прызнаюць. Аднак яшчэ у судзе, напэўна, будуць разглядаць сам стрым. Гэты шматгадзінны стрым, які адбываўся з плошчы пераменаў 15 лістапада. Так, яны мусяць паказаць увесь гэты відэаматэрыял, які з'яўляецца доказам у справе. Там сапраўды некалькі гадзінаў, добрых гадзінаў гэтага відэаматэрыялу. І выглядае на тое, што спачатку хочуць дапытаць усіх сведкаў. І вось, дарэчы, сведчанне трэцяй сведкі Ліліі Мароз, якая з'яўляецца гаспадыня кватэры, у якой дзяўчыны вялі гэты стрым, сказала пра тое, што перакрыццё дарог не было арганізавана, бо людзі рухаліся хаатычна. Гэтыя сведчанні, паказанні, якія надала ў суде, яна таксама ўзгадала, што абвінавачаныя даставалі з торбы камізэлькі, дзе было напісана прэса. На пытанне: вы што, не ведалі, што гэта супрацоўніцы Белсату? А яна сказала: я не ведаю, што такое Белсат. Растлумачыла, што раней была палітычная, і гэта не цікавілі. А вось калі ў кватэру зайшоў Амап, у Ліліі здарыўся прыступ. Яна дрэнна памятае, што было далей. Сапраўды, гэта вельмі шмат эмоцый. Мы ведаем, што і Кацярыне не раз было кепска пасля затрыманняў. Таму вельмі рады бачыць тое, што яна сёння усміхаецца. Я, дарэчы, заўважыла, што Каця сёння апранулася цалкам у белае. Вось гэты колер, які таксама дае надзею, чысціню. І вось гэтага лёгкага сэрца, пра якое яна казала, што з лёгкім сэрцам кажа праўду. Тым часам другая гераіня, другая падсудная, гэта Даша Чульцова, аператарка, дзяўчына са Шклова, якая мае вельмі цёплую маму, якой цяжка гэта все перажываць. Тым часам яна пагутарыла з нашай журналісткай Алінай Скрабуновай, падзялілася сваімі ўспамінамі, ўражаннямі, сваімі думкамі, сваімі эмоцыямі. Добрый вечер. Суд по крымінальнай справе журналістак Белсату Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай пачнецца 9 лютага. Мы размаўляем з Дашынай маці Наталлей. Вітаю вас і адразу пытанне. Даша знаходзіцца за кратамі 2 месяца. Які зараз яе маральны і фізічны стан? Моральный, наверное, держится очень даже в боевом духе. Потому что в письмах все очень даже по-боевому.
Сейчас она пишет, что здорова, и адвокат всегда мне, кстати, говорил, что сказала, что здорово, все хорошо. Я ей очень горжусь, хоть я ее и постоянно допекаю тем, что она туда влезла. Но просто я ее люблю и хочу, чтобы у нее все было хорошо. Но она у нас воин, Даша победительница у нас. А што напішет у лістах свае думкі наконт гэтай крымінальнай справы і наконт суду? Она такого даже близко не пишет, потому что если она будет писать, письмо тут же не дойдет. Там письма лежат очень долго. Но я так понимаю, что, наверное, проходит цензура, все есть в письмах, где что-то написано и заштриховано. Есть. Што вы пішаце Даше ў лістах, як вы яе падтрымліваеце? Письма пишем друг другу. Говорю, наверное, за столько времени вы с ней столько смс не написали. Не знаю, первое время я все время в письмах все больше плакала. Поэтому я не знаю, поддерживаю я ее или, может, наоборот, угнетаю. Но мне так хочется, чтобы она была дома. А як вы самі трымаецеся? Плохо. Вот первое время я вообще очень много плакала. У меня до такой степени все даже болели глаза. Настолько я не могла вообще. Где-то кто-то что-то скажет, а мне сразу. Я напишу ей письмо, я плачу. И все время плакала, а потом вот так вот интересно у меня получилось, что мальчишка с Минска, в Минске он живет, он сказал, что я хочу вот вам помочь, вот поучаствовать. Мне так вот спокойно и радостно на душе, что вот есть такие люди, которые могут поддержать настолько. Наталя, а як вы ставіцеся да самого абвінавачвання у грубым парушэнні грамадскага парадку? За что? За то, что держала камеру в руке и снимала то, что происходило. Логики вообще никакой. Ну, я не знаю. Не знаю. Если бы были другие, сидели бы другие. Это не зависит то, что там Катя с Дашей в это попали. Здесь уже как бы любой журналист, который пошел бы на эту работу, вот, был бы задержан, и была бы та же самая. Криминальное бы дело все равно было бы. Як думаеце, навошта на журналістаў заводзіць крымінальную справу за стрым? Чтобы остальные журналисты боялись, чтобы неповадно было. Зачем еще заводить на их? Если люди что-то снимают, какую-то правду, значит, их начинают хватать. Они же их хватают не только сейчас и в Минске, их постоянно задерживают. То, что если чуть-чуть правда, значит, иди сюда, мы тебя посадим, посиди немножко. Дзяўчын таксама вінавацяць у прычыненні шкоды Мінск-трансу. Что вы про гэта думаете? Они захотели это им пришить, они, значит, это пришили. Ну, а так, я даже и забыла вот про это. Потому что думать про это, а смысл какой думать, если... Ну, это бред. Думали, что такая может быть плата за журналистику? Да. Я даже предупреждала, что не в нашей стране. Не в нашей стране журналистам. Она когда собралась идти только поступать, я ей сказала: Даша, хорошо подумай, не то время, не то место, где быть журналистом. Она сопротивлялась, она сказала: если я не пойду на журналиста, значит, я никуда не пойду, и все. Это... Ці чекаете вы суду? Скорее бы все это закончилось, хоть какая-то определенность. Всегда себя готовила к тому, что хорошо не будет, будет плохо, и нам надо к этому готовиться и быть готовыми. Но все равно там оно теплится, и хочется, чтобы было все хорошо. Что вот оно все закончится, и Даша приедет домой. Сами знаете, что. Если они захотели, значит, они их все равно посадят. Это даже не обсуждается. Поэтому я себя готовлю, чтобы потом
не было вот этих обморочных состояний. Потому что, ну, сами понимаете, что мама. И этим все сказано. Различиваете на некую амнистию? Да. Надеюсь, очень надеюсь, конечно, на это. Можно сказать, только надежда и на это. Вопрос, какая цена этого будет. Вот. Все в цене. Что першае скажете Даше, калі ее убачите? Просто хочется подойти, обнять и молчать. Чего не говорить. Дякую вялікі вам за размову. Трымайцеся, калі ласка. Спасибо большое за поддержку и за то, что у нас есть такие люди, которые могут поддержать. Я сказала, что я даже не думала, что у нас молодежь такая. Настолько добрые, оказывается, у нас люди. У нас в городе много злых, поэтому все это очень тяжело. Мы размаўлялі з Натальяй, маці журналісткі Дар'і Чульцовай. Калі ласка, не маўчыце, дапамажыце распаўсюдзіць інфармацыю пра крымінальны пераслед журналістаў. Аліна Скрыбунова, Белсат. Так, варта распаўсюджваць інфармацыю. Сёння мы ўжо вам казалі ў эфіры, але паўтарымся. Зараз усе журналісты і медыяперсоны, затрыманыя паводле крымінальных справаў, знаходзяцца на Валадарцы, і можна ім пісаць. Гэта адрес, напэўна, можаце знайсці ў інтэрнэце. Гэта 9 чалавек, якія зараз затрыманыя паводле крымінальных справаў. Мы памятаем пра іх усіх. Спадарства, таксама варта памятаць пра слово салідарнасці. Вы іх нам дасылаеце на наш нумар, а я таксама заклікаю дзяліцца нашай трансляцыяй у інтэрнэце, у сацыяльных сетках, абавязкова ставіць нам лайкі. Гэта дапаможа гэтаму відэо прасоўвацца, і як мага больш людзей і гледачоў зможа яго паглядзець. Тым часам у нас на сувязі адвакат Сергей Декрадскі. Спадар Сергей, вітаю вас. Вы сёння прысутнічалі на судзе. Распавядзіце, калі ласка, пра ваше ўражанне. Добрый день. Да, сегодня пачаўся суд над Кацярынай Андрэевай и Дар'яй Чульцовай. Пакуль што была першая частка, зараз мы сышлі на обед. У першай частцы апытваліся сведкі. Спачатку мы заявілі хадайніцтва, якое на наш погляд было вельмі важным. Мы патрабавалі, каб Кацярына і Дар'я былі вызвалены з-пад вартай, паколькі мы лічым, што тыя доказы, якія ёсць у матэрыялах справы, і той артыкул, які да іх прыменены, дазваляе іх падчас суда не ўтрымліваць пад вартай. На жаль, гэтае хадайніцтва не было задаволена, дзяўчаты застаюцца пад вартай, і зараз канвой іх павёў на абед. У іх ёсць пэўныя з сабой ежа, якія яны будуць зараз ужываць. По працэсу апытваліся сведкі. Да. Я хацела запытаць, вось менавіта як вы ацэньваеце гэту хаду судовага працэсу сённяшняга? Пакуль што складана нешта ацэньваць, таму што пра вынікі мы будзем казаць тады, калі будуць вывучаны ўсе доказы, якія ёсць у матэрыялах справа. На сённяшні момант тыя сведкі, якіх сёння слухалі, гэта хутчэй за ўсё сведкі, які проста распавядалі пра тое, што ў той дзень адбывалася на плошчы пераменаў. Менавіта асабіста я не пачуў нічога, што б магло б сведчыць пра нейкія крымінальныя дзеянні з боку Дар'і ці Кацярыны. Спадар Сергей, ужо неўзабаве 19 лютага распачнецца судовы працэс над Кацярынай Барысевіч. Як зараз праходзіць следства, што на дадзены момант вядома? Я не з'яўляюся адвакатам, абаронцам Кацярыны Барысевіч, таму тут мне пракаментаваць няма чаго. Выбачайце, так, мы атрымалі, відаць, памылковую інфармацыю. Вось як вы, ці можна спрагназаваць нейкім чынам, як далей будзе развівацца гэты судовы працэс над Кацярынай і Дар'яй? І вось што кажуць людзі, якія былі вось разам з вамі ў зале суда?
Спрагназаваць складана. Ход працэса вызначае суддзя. На сённяшні момант пасля абеду будуць апытаны яшчэ некалькі сведкаў. Я думаю, што на гэтым апытанне сведкаў скончыцца. Пасля гэтага будзем вывучаць матэрыялы справы. Я вельмі спадзяюся, што у нас будзе магчымасць праглядзець той стрым, які Дар'я і Кацярына вялі з плошчы пераменаў. Спадар Сергей, магчыма, вы ўжо раней бачылі гэты стрым. Вось дзяржаўнае абвінавачанне кажа пра тое, што праз агучванне інфармацыі журналісткі, то бок Андрэева і Чульцова, ажыццявілі збор актыўных удзельнікаў, якія груба парушаюць грамадскі парадак з мэтай стварэння масавасці для магчымасці супрацьстаяння дзеянням працаўнікоў праваахоўных дзеянняў. Таксама паведамляецца, згодна з следствам, што Андрэева давала станоўчую ацэнку падзеям, якія адбыліся, такім чынам заклікала да несанкцыяваных акцый і тым самым арганізавала дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Як бы вы гэта пракаментавалі? Глядзіце, мне складана тут нешта каментаваць, таму што я лічу, што і следства, і бок абвінавачвання увогуле зрабілі абсалютна неправільнае абвінавачванне. Калі мы кажам пра стрым, калі мы кажам пра тое, што была арганізацыя нейкіх групавых дзеянняў праз вядзенне стрыма, мы спадзяваліся ўбачыць у абвінавачванні канкрэтныя цытаты, якім чынам Кацярына і Дар'я нешта выказалі, што можа разглядацца як арганізацыя дзеянняў. На жаль, у нас у абвінавачванні ёсць агульныя фразы, што яны заахвочвалі, што яны да нечага прызывалі і гэтак далей. А з такімі агульнымі фразамі складана змагацца, таму што я лічу, што толькі калі будуць агучаны канкрэтныя фразы, мы можам казаць, што ў гэтых фразах утрымліваюцца ці не утрымліваюцца процізаконныя дзеянні. Ну а што да стрыма, стрым дагэтуль можна паглядзець у інтэрнэце. Зразумела, я яго глядзеў, і я асабіста не бачыў у гэтым стрыме нічога, што можа разглядацца як процізаконныя дзеянні. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Будзем сачыць разам з вамі ў тым ліку за далейшым ходам падзеяў у справе Кацярыны Андрэевай, Дар'і Чульцовай. Сергей Зікрацкі адвакат, быў з намі на відэасувязі каля Зменску. Так, з-пад будынку Фрунзенскага раённага суда. Дакладна так. Святлана Ціхановская тым часам заклікала падтрымаць журналістаў на судах. Вось яна адзначыла, што адбываецца сёння суд ва Фрунзенском районном суде, які вось мы з вами зараз обмярковываем, за яким мы сочим. Что пишет Светлана Тихановская? Они нарушили закон? Нет. Они обороняли мемориал Бондаренко? Нет. Режим мстит? Да. Вина Екатерины и Дарьи заключается в том, что режим убил Романа Бондаренко. Когда люди организовали мемориал в память о Романе на площади Перемен, устроил штурм. Журналистки в прямом эфире показали это всему миру. Преступники всегда возвращаются на это место, на место преступления. Но в этом случае они оттуда не уходили. Несколько недель назад вокруг площади Перемен патрули силовиков проверяли паспорта у всех прохожих и арестовывали людей. С 9 августа журналистов задерживали более 400 раз. Через аресты прошли более 90 человек. Сейчас заведено 15 уголовных дел на журналистов. За решеткой сидят Екатерина Андреева, Дарья Чульцова, Катерина Борисевич, Юлия Слуцкая, Алла Шарко, Сергей Альшевский, Петр Слуцкий, Ксения Луцкина, Андрей Александров и Юрий Дешук. Они, как и все честные журналисты, показали миру слабость и трусость режима. Вот за это судят журналистов. Идеологи надеются, что если закрыть все неугодные издания и арестовать всех честных журналистов, организовали мемориал в память о Романе на площади Перемен нелегитимным. Но им это пора понять. Это не произойдет никогда. Это слово заворота Светланы Тихановской, национальной лидерки. На яе телеграм-канале было апублікаванае. То бок мы бачым, што палітыкі таксама падтрымлівае нашых дзяўчат. Разам з тым у нас зараз на сувязі Андрей Мачалов, адвокат Ігора Ільяша. Вітаю вас. Так, мы уже звучаемся. Андрей, добрый день. Ці чуеце нас уже? Мы витаем вас. Короче, людей сейчас не звать сюда приходить, да? К суду? Не. Спадар Андрей, ці чуеце вы мы уже вас нас? уже показываем.
Спадарства, на дадзены момент спрабуем наладзіць сувязь Так, з адвакатам, каб ён нас мог пачуць, а мы чулі не толькі яго. І зараз вось Аліна чытала пра заклік Светланы Ціхановскай аб салідарнасці са зняволенымі журналістамі. Мы выйшлі на вуліцы Пінску і Менску, каб запытацца, што б яны пажадалі нашим зняволеным коллежанкам. Давайте послухаем их отказы. Если бы я их встретил, я бы им сказал, что они большие молодцы, что не боятся нести правду. А перед судом непосредственно хочу им пожелать: первое — свободы, второе — мужества и, чтобы не боялись. Я вообще, конечно, очень возмущена. Люди выполняют свой профессиональный долг. Они преподносят и доносят до нас, простых людей, всю объективную информацию, что происходит сейчас у нас в стране. Нет слов просто от того, что сейчас происходит. А девочкам силы вам, мужества, уверенности, надежды. Все будет хорошо. Они замечательные, сильные, смелые женщины, лучшие представители молодежи. Что поблагодарить их за то, что они несут правду и не боятся говорить открыто. Во-первых, поблагодарил бы за работу, за то, как они самоотданно отдаются ей. И пожелать, конечно же, терпения, силы, мужества, и хороших новостей для них, для нас. Чтобы для них это все закончилось быстро и хорошо. Надеюсь, за их работу им ничего не будет. Все-таки они работали, они исполняли свой долг. Они мужественные девушки. Вот. Хотела бы им сказать слова благодарности за то, что они, несмотря на все трудности и опасности, они рискуют собой, своими интересами и несут информацию в массы. Девчонки молодцы, они настоящие патриоты. Ими гордится вся наша молодежь, столько храбрости иметь, упорства. А что бы я им пожелала? Просто оставаться честными людьми. Я очень сильно ими горжусь. Столько смелости у них, выполняют свою работу, несмотря ни на что. И пожелала бы я им, наверное, сил, терпения и просто удачи. Держитесь, все будет хорошо. Мы за вас, не знаю, держим кулачки. Единственное, что можем пока что сделать. Все у вас будет хорошо. Всех выпустят, а кого надо посадят. Не переживайте. Удачи. Пусть держатся. Всего теплого и хорошего. Что в сердце, всего им желаю. Вы держитесь, потому что действительно народ с вами. Да, многие боятся, но мы правда с вами. И очень жаль, что все так складывается в нашей стране. Спасибо вам за все. Я пожелал бы, знаете, что справедливости, чтобы все было по справедливости. Вельмі бы хацелася, каб все было па справядлівасці. Мы ўсё ж такі, не гледзячы на тую практыку апошнюю гэтых судовых працэсаў, разлічваем на тое, што калісьці і суддзі скажуць досыць. Досыць хлуслівых абвінавачванняў, досыць непраўдзівых выракаў на людзей, якія абсалютна не вінаваты. Мы вельмі на гэта разлічваем. І вельмі спадзяёмся, што гэтыя словы дойдуць да суддзей і пракурораў. Тым часам у нас на сувязі Андрей Мачалаў, адвакат Ігора Ілеша. Вітаем вас. Вітаю вас. Андрей, якія у вас ураження ад сённяшняга паседжання, якія падрабязнасці, што можаце сказаць? Я присутствовал сегодня на суде в качестве просто такого зрителя, наблюдателя. Да, могу сказать, что особо пока интересных каких-то материалов дела не было озвучено в судебном заседании. Просто были допрошены те свидетели, которых ранее допрашивал следователь. В принципе, их объяснения были предсказуемы, логичны и понятны. То есть я надеюсь, что-то существенное, более относящееся к делу, мы увидим в последующих заседаниях уже. Вас нейкім чынам уразіла тое абвінавачанне, якое зачытвала пракурор адносна справы Каці і Дашы, што яны менавіта праз свой стрым зладзілі парушэнне грамадскага парадку, якія пацягнула такія сур'ёзныя наступствы, пра якія кажуць у судзе.
Да, это было довольно, конечно, удивительно слышать, что журналист выполняет свою работу, по сути, отражая те общественно-политические события, которые происходят в стране. Почему-то ему вменяют, что это именно он являлся организатором этих событий. В моем понимании это очевидно не так. Я думаю, защита это довольно подробно разложит в дальнейших судебных заседаниях. Як, на ваш погляд, тады будзе развівацца далейшы разгляд справы? Ці гэты факт будзе улічаны пры разглядзе судом? Ну, безусловно, я надеюсь, что суд примет это во внимание, но это, наверное, такая категория дел, в которых сложно делать прогнозы. Я думаю, мы посмотрим по ходу следующих заседаний. Будем точнее видеть, как к делу относится судья. Спадару Андрэй, вось дзяўчынам прад'яўляюць абвінавачванне, ім пагражае да 3 гадоў турмы. Гэта максімальны тэрмін. Так, вось у дачыненні да Каці Андрэевай дзяржша абвінаваўца таксама загадала, што журналістка рабіла ў жывым этэры адпаведнай інтанацыі і чытала дэструктыўныя допісы з сацыяльных сетак. Вось пра што можа гэта сведчыць? Вось такія закіды. Что касается деструктивных каналов, здесь, скорее всего, речь идет о тех каналах, телеграм-каналах, которые недавно были признаны экстремистскими. Скорее всего, я думаю, речь идет об этом, но точнее мы узнаем, конечно, позже. Вот. Я думаю, об этом шла речь. Дзякуй вялікі вам, будзем сачыць разам з вами і іншымі удзельнікамі гэтага працэсу, журналістамі, адвакатамі за хадой гэтай справы. Андрэй Мачалаў, адвакат Ігора Ільяша, быў з намі на відэасувязі з Менску. У нас спадарства таксама вы працягваеце дасылаць свае смс-паведамленні. Адно з такіх паведамленняў да нас даслаў дзядуля Кацярыны Андрэевай, вядомы беларускі журналіст і публіцыст Сергей Ваганаў. Ён даслаў нам свой верш, які прысвяціў сваёй унучцы пасля аднаго з затрыманняў Каці ў жніўні. Дазволю вам, спадарства, зачытаць гэты верш, які называецца «Журналістыка». Яе ўсю ноч трымалі ў пастарунку, прапанавалі каву і зефір. Частуйцеся, вышэйшага гатунку, не тое, што акрэсцінскі чэфір. Якое глупства, ваша галадоўка, ці ж вам не трэба набываць вагу? Цукерку пакаштуйце, вось, кароўка. Не хочаце? А вы праз «не магу». Ён сапраўды не шкодзіла б паесці, у вочы поўз вясёлкавы туман, падумала, а як жа моўчкі бэсціць яе клапатлівы капітан? Падрыхтавана здымачная група, люстэркам зяе зоркі аб'ектыў. Ну з'еш, малілі зрэнкі тупа, з'ясі, хутчэй на волю выйдзеш ты. Не псуй для тэлебачання карцінку, бэтэшныя развешаныя кручкі. Не ўсё ж пра гвалт амонаўскі, пласцінку табе круціць, пра кулі і дручкі. І ўсю ноч трымалі ў пастарунку, карцінку спадзяваліся займець, ды толькі хто вышэйшага гатунку ніколі ім ужо не зразумець. 30 жніўня 2020 года гэты верш быў напісаны Сергеем Вагановым, спадарства. Ну а зараз прапаную зноўку такі паглядзець, рэтраспектыву, з чаго пачалося. З чаго пачалося. Гэты дзень, калі затрымалі дзяўчынаў, гэта было 15 лістапада. Мы ўсе разам з вамі, вас тады таксама, нашых гледачоў, было вельмі шмат. Мы сачылі за тым, што адбывалася на плошчы Пераменаў. Я сядзела літаральна на гэтым месцы і не магла паверыць у тое, Дарэчы, мы ввели з табой эфір гэты, акурат такі 15 лістапада. Вось, і на нашых вачах разыгрывалася ўся гэтая драма, а таму давайце прыгадаем, як гэта было і за што затрымалі нашых дзяўчат. Вітаем нашых гледачоў на плошчы Пераменаў. Той самай, дзе былі намаляваныя дыджэй Пераменаў. Гэты малюнак аднаўляў Роман Бандарэнка. Проста цяпер у дзверы кватэры, дзе мы знаходзімся, пазванілі. Мы не ведаем, хто гэта, але...
Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам, які на зброі прымацаваны. Я запускалі неаднаразова дрон. Выбачаемся, нам сюды пасвяцілі ліхтаром. Вось такое супрацьстаянне. Безбронны, безабаронны чалавек супраць шэрагаў амапу са шчытамі, у бронекамізэльках, з поўнай амуніцыі, можна так сказаць. Адзіная наша зброя нашых дзеўчын, это был мікрафон, махнаты чорны мікрафон, як заўважыла гаспадыня кватэры, і камера. Вось і ўся наша зброя супраць узброеных, сапраўды узброеных да зубоў, як кажуць. Тым часам у польскім сенаце адбылося паседжанне парламентарнай групы па справах Беларусі. Яно было прысвечана на паўгоду пратэсту ў нашай краіне. Польскі бок... Дарэчы, 9 сёння у нас лютага, акурат роўна паўгады мінае, як адбыліся так званыя прэзідэнцкія выбары. Так, памятаюць пра гэта польскія парламентары. Вось польскі бок на паседжанні прэзентавалі сенатар Марцін Пасадскі і дэпутат Сейму Роберт Тышкевіч. З беларускага боку бралі ўдзел Алексей Дзікавіцкі, гэта намеснік дырэктара нашага тэлеканалу, Павел Латушка, кіраўнік НАУ Сцепан Пуціла, Алесь Зарэмбюк. Сярод іншага абмеркавалі сітуацыю з журналістамі Белсату ды другімі незалежнымі медыямі ў нашай краіне. Дарэчы, Сцепан Пуціла, які таксама з'яўляецца блогерам, тэлеграмерам, калі можна так сказаць. Ён таксама знаходзіцца пад следствам, і вось літаральна недавно, днямі ў нядзелю, хіба што дакладна так, беларускі бок запатрабаваў экстрадыцыю Сцепана, а таксама Романа Пратасевіча. Блога галоўнага рэдактара тэлеграм-каналу Сцепана Пуцілы, які прызнаны экстрэмісцкім у Беларусі. Ну, зараз, в прынцыпе, слово экстрэмісцкае, яно такое стало папулярнае, мне здаецца, у ўладаў ўсё, што ім не падабаецца, яны так з лёгкасцю называюць экстрэмісцкім. Ну так, і бел-чырвона-белы сцяг хочуць зрабіць экстрэмісцкім. Гэта ўжо іншы ўзровень дна, якое, як кажуць, прабіваюць беларускія ўлады. Гаворка зараз не пра гэта, а пра творчы і жыццёвы шлях Кацярыны Андрэевай. Глядзім разам ужо цяпер Галіна Бакунчык. Ігор Ільяш – журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Чакае жонку з турмы ўжо 3 месяцы. Напярэдадні суда яна перадала тэкст заявы, у якой пазначыла сваё журналісцкае і жыццёвае крэда. Казаць праўду лёгка і прыемна. Гэты пераслед незаконны, Цемрашалінскі не зламаў яе, не прымусіў яе адмовіцца ад сваіх прынцыпаў і не зламаў яе жыццё, бо яна ўсё роўна будзе шчаслівая, як яна кажа, а вось шкадаваць трэба тых людзей, якія страцілі сваё сумленне і якія удзельнічаюць у гэтым злачынстве, пераследуюць невінаватых людзей. Кацярыну Андрэеву затрымалі разам з каляжанкай Дар'яй Чульцовай 15 лістапада ў доме двара пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі ды знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюх звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Напярэдадні суда кіраўніцтва Белсату выступіла з адмысловай заявай. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Рамана Бандарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Пераможцу відаць на старце. Гэтая прымаўка як найбольш пасуе Кацярыне Андрэевай. Журналістка заявіла пра сваю здольнасць да пісьмовай творчасці яшчэ ў раннім дзяцінстве. В 4 года она научилась писать. И удивительно, что такой маленький ребенок совсем начинает вот свой стих с такими словами: «Родной страны мне не забыть, родной страны мне не забыть, где дочку надо будет мне родить» и так далее.
За ўдзел і перамогі ў творчых конкурсах у доме застаюцца шматлікія ўзнагароды, а таксама першыя газетныя публікацыі. Кацярына Андрэева сталася журналісткай у трэцім пакаленні. Прабабуля з прадзядулем і дзядуля Кацярыны таксама былі журналістамі. Адчуваю за наше журналісцкае пакаленне нейкі сорам, што мы не дамагліся таго сваім удзелам, каб у нас у краіне нешта змянілася па-сапраўднаму. І у нас далей такога больш выбара няма, як не стаць роўнымі, Каць. У свае 27 гадоў Кацярына Андрэева разам з мужам Ігорам Ільяшом стала аўтаркай кнігі «Беларускі Донбас» першага даследавання пра ўдзел беларусаў у расійска-украінскай вайне. Праваабарончая супольнасць прызнала яе журналісткай года, а Белсат назваў тэлевізійнай асобай года. Журналістку ведаюць і любяць гледачы, а таксама сукамерніцы, з якімі Кацярына адбывала адміністратыўнае зняволенне. Мы з ёй былі знаёмы толькі колькі, зусім часу мала прайшло. І яна патэлефанавала, як ты, як справы. Пыталася пра працу маю, у мяне там праблема была, можа табе з чымсьці дапамагчы. Так, і на дзень народзіны ў яе такая: я скасавала ўсе свае сустрэчы, я толькі вас, дзяўчыны, запрасіла. Она нам очень тогда помогла тоже и морально в этом плане. И потом мы тоже много раз встречались. Так получилось, что мы за эти буквально пару дней мы пробыли вместе, мы очень сдружились. Ну и после того, как вышли, мы тоже как могли встречались и поддерживали друг друга. Паводле крымінальнай справы Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, выконваючы працу журналістаў, перашкодзілі працы грамадскага транспарту. Нібыта былі спынены 19 маршрутаў аўтобусаў, тралейбусаў і трамваяў. Частка першая артыкулу 342 крымінальнага кодексу, паводле якога пераследуюць журналістак, прадугледжвае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Не робім ніякіх прагнозаў, бо відавочны характар справы. Што калі б гэта было пытанне выключна права, законнасці, то не было б, в прынцыпе, гэтага суду. То калі б нават нейкі следчы і прыдумаў распачаць такую справу, то яго проста звольнілі б як мінімум пасля гэтага, як чалавека, які не адпавядае прафесійным стандартам. А тое, што справа дайшла да суда, тое, што амаль 3 месяцы Каця і Даша знаходзяцца за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што, конечно, справа мае палітычны характар. Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да міжнароднай супольнасці з просьбаю аб салідарнасці і падтрыманні зняволеных журналістак. Ветэраны беларускай журналістыкі ды рэдактары незалежных медыяў выступілі з заявай спыніць тупую сілу беззаконня. А брытанская праабарончая арганізацыя «За свабоду СМІ» артыкул 19 выступіла з заклікам спыніць пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Журналістаў закрываюць за тое, што яны выконвалі сваю працу. А між іншым, журналісцкая праца ёсць не толькі свабода выказвання, не толькі фундаментальнае права, а гэта яшчэ і паказальнік сітуацыі з правамі чалавека наогул. І калі журналістаў за гэта забіраюць, значыць, гэта паказвае, якая ступень абароны правоў чалавека ў краіне цяпер. Акрамя Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, паводле крымінальнага пераследу ў зняволенні застаюцца яшчэ 7 незалежных журналістаў. Цяпер гэта лічба ўжо большая, бо гэта 9 чалавек, 9 журналістаў, якія знаходзяцца за кратамі паводле крымінальнага пераследу. Тым часам падсумуем тое, што адбылося сёння. Сёння у судзе Фрунзенскага раёна горада Менску распачаўся суд над журналісткамі Белсату Кацярынай Андрэевай і Даршай Чульцовай. Дзяўчат абвінавачваюць паводле артыкулу, частка першая, артыкул 342 крымінальнага кодексу арганізацыі рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Справу разглядае суддзя Наталля Бугук. Свае віны дзеўчыны не прызнаюць. Вялізнай колькасці сёння было
журналістаў. А зараз спадарства з намі на сувязі Алексей Дикавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, які знаходзіцца у Сенаце. Калі я не памыляюся. Алексей, так, у польскім Сенаце ў Варшаве, дзе сёння адбылося адмысловае паседжанне ў справе Беларусі. Алексей, раскажы, пра што размаўлялі польскія дэпутаты з вами? Добрый день. Но парламентская группа до справа Беларуси – это такое объединение депутатов и Сейма, и Сената. Парламенту польского, который незалежно от политических преференций избирают необъятные депутаты, которые цікавяцца тым, што адбываецца ў нашай краіне. На гэтае паседжанне былі запрошаныя сёння сябра каардынацыйнай рады Павел Латушка, таксама шэф беларускага дому Олесь Зарэмбюк, блогер Павел Пуціла, Степан Пуціла, прабачце. І яны выслухалі тое, што пацікавіліся больш дакладнай інфармацыяй, не толькі той, которая з'яўляецца ў медыях, што адбываецца у Беларусі. Но мы даволі шырока расказвалі, у тым ліку і спадар Латушка, вельмі шырока расказвалі палітычны кантэкст, як это выглядае лабіраванне беларускіх інтарэсаў на захадзе. Я таксама натуральна расказаў пра тое, што сёння такі вось чорны дзень для нас, бо адбываецца працэс над Дашай і Кацяй. Папрасіў памятаць пра гэта, пра салідарнасць пасля гэтага паседжання. Таксама мела месца прэс-канферэнцыя для медыяў, дзе усе, пра каго я казаў, выступілі. Сярод цікавай такой інфармацыі, ініцыятывы, гэта тое, што дэпутаты польскія вельмі разлічваюць на тое, што Злучаныя Штаты пад новай адміністрацыяй больш будуць цікавіцца справай правоў чалавека ў Беларусі. Акрамя гэтага, дэпутат польскага Сейма Роберт Тышкевіч, который ёсць старшынём гэтай групы ў справах Беларусі, сказаў, што звернецца да спікера Сейму, а таксама да спікера Сенату у справе запрашэння бліжэй да 25 сакавіка, у справе запрашэння Святланы Ціханаўскай з візітам у польскі парламент. Дэпутаты перакананыя, што адказам на павелічэнне рэпрэсій у Беларусі павінна быць павелічэнне дапамогі беларускаму грамадству, которым стойкасцю і мужнасцю которага, як тут казалі дэпутаты, яны захапляюцца. Студыя. Дзякуй, Алексей, за гэтыя сведчанні. Нам вельмі важная салідарнасць з боку польскіх парламентараў, з боку людзей, якія засядаюць таксама ў еўрапарламенце. Ці былі нейкія заклікі, ці, быць можа, былі чырвона-белыя сцягі, ці нейкія здымкі дзяўчат засталіся як на памяць, як напамін у гэты дзень у польскім сейме? Ну, мы скажем так, теперь вот я ледь поспеваю увести ў наш эфир. Это менавіта тому, что стоит чарга да мяне, чтобы рассказать про процесс наших дзяўчын. Я уже дамовіўся сегодня з некалькімі польскімі і замежнымі тэле- і радыёстанцыямі, а для іх мы падрыхтавалі адмысловы пакет са здымкамі, з відэо, з фото, з тэкстамі пра нашых дзяўчынаў. І, конечно ж, гэта застанецца. І я думаю, што сёння это будзе масава паказана у польскіх і не толькі ў польскіх сродках масавых інфармацыі. А гэта вельмі істотна, бо калі, допустим, дэпутаты апелююць, заклікаюць урад да дапамогі беларускім незалежным медыям ці беларускаму грамадзянскай супольнасці, то падаткаплатнікі у дэмакратычнай краіне павінны ведаць, на што гэтыя грошы ідуць, таму важна інфармаваць увесь свет пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Дзякуй вялікі, Алексей. Алексей Дикавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, быў з намі на прамой жывой сувязі з польскага Сенату, дзе ў тым ліку разглядалася пытанне палітзняволеных у Беларусі і зняволеных журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Дзякуй, Алексей.
Сёння на працэс у Фрунзенскім раённым судзе прыйшло немаверная колькасць журналістаў, ну і простых гледачоў, тых, хто ведае Кацю і Дашу. І у нас ёсць сведчання дзеўчын, якія прыйшлі на працэс. Адна з іх папрасіла захаваць ананімнасць. Давайте паслухаем, яны дзеляцца ўражаннямі ад сённяшняга судзілішча. Дедушка стоял у окна и... в окнах дома? Да, и смотрел о том, как люди собираются, как сотрудники. Он позвонил в милицию и сказал, что у него где-то возле дома стоит машина серая. Я бачу. Стоит серая машина, из которой координирует весь марш. И он ничего не говорил ни про перекрытие дорог, ни про журналистов, девочек он не видел. И, в общем... Его очень быстро опросили, все закончилось, потому что он никому не был полезен. То есть информации, связанной с девочками, не было. Потому что он позвонил в 102. Что он сказал? Что за интересная фраза? Фраза, которую он сказал, что вот у вас показания расходятся, которые вы сейчас даете в суде, которые давали прокуроры или кто там запрашивал. Он говорит, так я что знаю, я ему все рассказал, он сказал, что запишет то, что ему надо. То, что ему выберет сам, что ему там надо. А кто еще, которые со стороны врагов говорили свидетели? Только это хозяева квартиры были еще, в которой были девочки. Просто попросились, да? Да. Вось мы бачым такія паказанні сведкаў, некаторыя з іх пажадалі застацца ананімнымі, таму вы не бачылі твараў, але мы бачым, што звярталі ўвагу абвінаваўца на тое, што расходзяцца паказанні, на што людзі сказалі, што мы вам расказалі праўду, а вы сказалі, што запішаце, што захочаце. Ну, гэта таксама кажа шмат пра тое, як праводзяцца гэтыя судовыя паседжанні. І так, падсумуем, што вядома на гэтую хвіліну. Суд ідзе, апытаныя трое сведкаў, зараз перапынак, ён хутка скончыцца, а другой гадзіне адновіцца судовае паседжанне. Што ж, мы будзем сачыць за гэтай справай надалей. Пакуль што дзяржаўнае абвінавачанне лічыць, што стрымам нашы журналісткі спынілі рух грамадскага транспарту, давалі ацэначныя нейкія свае меркаванні, чым заклікалі людзей выходзіць і пратэставаць. А пратэст заключаўся толькі ў тым, каб ушанаваць памяць загінулага, забітага карнікамі Лукашэнкі Рамана Бандарэнкі. Шановне господарство, не могу не привести ще одну інформацію про інших наших затриманих учора журналістів Любов Луньову і Дмитрія Солтана. Ось адвокатка Люби Луньової повідомила нам, що справа у наших колег у суді пакуль яшчэ нема. Так само за Крестіна повідомили, що Любі Луньової необхідні ліки, і адвокатка паспрабуе їх передати. Ми ведаем, що Люба сапраўды мае проблеми со здоров'ям, вельмі спадзяемся, што атрымаецца ў хуткім часе перадаць гэтыя лікі. Таму Люба, трымайцеся, Кацярына, трымайцеся, Даша. Мы працягнем сачыць у онлайн-рэжыме на нашым сайце, таму вся інфармацыя, якая толькі будзе з'яўляцца на нашым сайце, таксама у тэлеграм-канале, а о 20-й гадзіне адмысловае выданне студыі «Белсат», дзе мы падсумуем ўсё тое, што адбываецца з дзяўчынамі сёння. Ну, а на гэтую хвіліну мы з вами развітваемся. Для вас працавалі Аліна Коўшык і Віталь Бабін. Шановне господарство, дякую вам за увагу. Будьте солідарныя. Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе цяпер дзясяткі тысяч людзей ідуць у бок палацу Незалежнасці. Дождь идет, бумажка размокла, и он пытается, эту повестку оторвать, она не рвется. Он такой, ох, это дождь. Я такая стою. Просто начинаю, я улыбалась, просто очень сильно хотелось засмеяться, если честно. Вот, хорошо, оторвала, все, я пошла дальше по своим делам. Дорогие Катя и Даша, я шчыра ганаруся тым, што працую ў адной рэдакцыі з такімі прафесіяналамі, з такімі мужнымі дзяўчынамі, як вы. Я абсолютно перакананы, што вся ваша справа да першай, да апошняй літары сфабрыкаваная, але маю надзею на тое, што камусьці хопіць розуму не раздуваць гэтую пустую справу да памераў, не ведаю, сусвету і рабіць з гэта такую фатальную памылку. Таму вельмі спадзяюся, што неўзабаве вы ўжо будзеце на свабодзе, мы зможам з вами пабачыцца і адсвяткаваць гэта. Жыве Беларусь! Даша и Катя, я оптимист, я верю, что мы побачимся все разом неўзабаве, збяремся редакцией, збяремся нашей командой. Ваших материалов чакае глядач, ваших материалов чакае редакция, тому до сустрэчы.
Як вядома, самы цёмны час перад світаннем. Няма нічога мацнейшага за праўду. І таму, колькі б не пыжыліся ўсе гэтыя прыслугачы цемры, іх усіх чакае адно ганебны скон. Ну а вас чакае свабода, вашыя блізкія і вся Беларусь. Трымайцеся, мы ўсе разам з вами. Спадзяюся, што ў хуткім часе мы пабачымся, абдымемся і забудзем пра гэтыя страшныя часы. Дзякую вам вялікі за вашу працу. Жыве Беларусь. Катя і Даша, ведаеце, вы прыклад для ўсіх нас, для ўсіх журналістаў. І тыя, хто цяпер чыніць беспредел над вами і ўвогуле над усім нашым беларускім народам, не вартыя і пальца на вашай руцэ. І Катя, ведаеш, я вельмі чакаю то, што мы разам з табой ужо ў хуткім часе правядзем самы маднейшы стрым з дома ўраду, з даху дома ўраду, калі там будуць уздымаць бел-чырвона-белы сцяг. Цяпер кожны з нас штодня робіць выбар паміж лёгкім і правільным. Катя і Даша зрабілі правільны выбар. Яны здабывалі праўдзівую інфармацыю для ўсіх нас і за гэта апынуліся за кратамі. Высокі суд, а які выбар зробіце вы? Як казала Катя, казаць праўду лёгка. І мы далей будзем казаць праўду. Чаго б гэта не каштавала. Белсат ніколі не спыніцца. Мы заўсёды будзем казаць праўду для нашых гледачоў. І вельмі спадзяюся, што вельмі хутка мы прывітаем вас на волі. Амаль 3 месяцы наши журналісткі застаюцца за кратамі спадарства, бо працавалі дзеля распаўсюду свабоднай незалежнай інфармацыі. Але незалежная інфармацыя з'яўляецца штодня ў нашым эфіры. Дзяўчыны ўжо перамаглі, а Белсат жыў, жыве і будзе жыць. Мы ўсе разам пераможам.